Добрый вечар усім. Добрый вечар. Дзякуй вялікі, што прыходзіце. Першы раз бачу гарнае інтро. Не, так, яно вельмі прыемнае. Я яго ніколі не не прапускаю, мне вельмі падабаецца. Я шчаслівы сяджу ў гэты момант, музычку сабе напіваю. Дык ось, што мы робім? У нас вельмі блізка мы да поўні. Гэта самы момант, калі з'яўляюцца моцныя цені, боссы ў гэтай гульне. Да яе засталося справа ў версіі можна пабачыць. Там крышачку наш топ-ліст гулін закрывае яго. Але бачым, што там 6 дзён засталося. 6 дзён перад босам. І гэта літаральна ўжо вечар перад наступным днём. Мы можам, і нават гэта мой план, нам трэба выратаваць людзей, якія знаходзяцца зараз у Тартары, у мясцовым данжане, у якім можа трапіць людзі, і мы таксама туды можам хадзіць час ад часу. У нас засталося... прыкладна... Што мы паспрабуем зрабіць? Мы ў апошні момант, прыкладна перад самай поўняй, можа, вось другога числа альбо... Першага альбо другого мы пойдзем у Тартар і паспрабуем выратаваць усіх людзей, якіх мы там просто пакінулі, якія зараз сядзяць і чуткі нас і чакаюць. Бо Тартар можа займаць даволі шмат часу, і не хацелася бы яго толькі на Тартара яго бавіць. Так. З кімсьці час пабавіць. У нас ёсць нейкі сошал-лінкі яшчэ звонку, не? Не, няма. Вітаю, Регана, вітанки. Так, давайте з гэтым пабавім час з капелюшнікам. У нас сёння літаральна будзе хутчэй за ўсё. Ёсць нармальная такая верагоднасць, што мы паспеем адразу і Тартар, і боса, таму хутчэй за ўсё будзе насычана. Я паспрабую... Нічога такога. Мы зможам прабрацца хутчэй за ўсё праз Тартар, але ж паглядзім, бо ён бывае душны час ад часу. Вось, нам не абавязкова прабіваць яго як мага далей, не абавязкова. Але ж мы паспрабуем. Паглядзім, як яно пойдзе. О, блин, я не вельмі уважліва чытаў, аб чым яны размаўлялі. Так. О, аўтаболстер. Часова падымае атаку і абарону карыстача ў пачатку бойкі. Цудоўна. Гісторыя капелюшніка, ну, можа, не будзем зараз удавацца ў яе. Арагакі, карацей, вось гэты хлопец, які зараз з намі, ён літаральна праз некаторы час памрэ. Ён ведае пра гэта, у яго нейкая праблема са здароўем за карыстанне персонамі. І яго толькі медыкаменты і трымаюць. 5 дзён. І у нас вольны, куды пайсці такого. Давайте поглядим, кто в школе. ББ вольны. Не памятаю, як эту дзяўчынку клічуць. Чехіра. Добра. Хто яшчэ ёсць? Няма. Таксама няма. А не, ёсць. Мы даўно не былі ў арт-клубе. Давайте туды задзірнем. Архан, значыце, яму хамякам малога не даверым. Так, хутчэй за ўсё не. Лепей з намі пратрымаем. Калі што, тут шмат таго такой тэмы смерці падымаецца, і... усіх нейкія праблемы з гэтым. А чаму ён вырашыў пакінуць? Ён жа ж іх апошні год у гэтай школе. А ў чым праблема? Дастаткова доўга я тут быў. Так, я ўсё чуў. Чаму ты яго пакідаеш? Мне падавалася, я не памятаю, мне падаецца, яшчэ 1 альбо 2 гады ў яго было. Яго тата спытаў. Яго тата жадае, каб ён стаў хірургам. Альбо нешта такое, доктарам.
but all he said was that I was wasting my time. He said it's my responsibility to take over the hospital because I'm his only son. Яго тата літаральна патрабуе, каб ён заняў яго месца як кіраўнік шпіталя. My dad doesn't care about me. He only cares about his stupid hospital. And it's not just him either. Just because my dad's a doctor, everyone expects me to be one too. I have my own dreams too, you know? I can't stand it anymore. Упершыню мы бачым яго такога эмацыянальнага. Мы не той, каб яго добра ведаем, насамрэч, ён там такі трошачкі мы яго ведаем зусім. You're right. I have to tell my dad how I feel. Yeah, you're onto something. I figured it out. I'm going to make a bet with my dad. If I don't win the contest, then I'll quit the club just like he wants me to. But if I win, then I can do Ён whatever жадае са сваім татам I'm going to convince him. зрабіць здзелку наконт таго, што калі ён пераможа ў спаборніцтве мастацкім, то ён будзе працягвацца займацца мастацтвам. Калі не, то тады ён кіне клуб. Do you mind keeping this under wraps? I don't want anyone worrying that I might quit the art club. So let's just keep this between us, okay? Окей, адносіны трошечки паўдвысіліся. Не памятаю, якая яго... фартуна яго аркана. Окей. Hey, I want to have the talk with my dad today. Ідзі размаўляй з ім. Well, see you later. Бывай. Зараз я чакаю такога моманта, калі вылезе Элізабет і такая: "О, там яшчэ людзі забраліся ў Тартар". Вось гэтага моманту я чакаю. Тут засталося ўсяго 5 дзён. Давайте буду захоўвацца літаральна кожны дзень, бо ёсць верагоднасць, што я яшчэ захрасну тут. Так, хто яшчэ вольны? Хто жадае што парабіць? Капялюшнік, давай. У цябе з сабой мы ўжо пабавілі час. Не зараз. Мне падаецца, як у нашага навігатара фулкі. Ці адчынілі мы яе характарыстыку новую? Хірургія. Так, ёсць. Выглядае так, быццам бы тут нават 3 можа умясціцца. Не ўпэўнены. Давайте з фулкай час пабавім. Так, глядзім наш шпінат. Yes, just beast. They look like. Oh, I only lent a helping hand, but it's all thanks to the plants themselves. You know, after I treated the plant, I noticed that the spots where we had tended. Just. Добре. Yes, it really gave me hope. I'm not. О, я меў рацыю, ўсё ж такі нават... яна паляпшаецца. Ага, то бок характарыстыка можа яшчэ паляпшацца некалькі разоў. Можа нават больш, можа больш за 2 разы. Окей, ўсё ж такі мае сэнс бавіць час з усімі. Як толькі ёсць магчымасць. All right, that should do it. Нават тады можа і з Карамаром час працягваць бавіць, это добрая ідэя. Пасля гэтага дня ў школе мы захаваемся. Я зараблю яшчэ захаванне і потым паспрабуем дабрацца да... Не ўпэўнены, калі Элізабет павінна сказаць Дону. Зараз мы гэта зробім. Бо ў папярэдні раз была такая падстава, што я выратаваў людзей. І потым Элізабет такая з'яўляецца і гаворыць: "Слухай, там чалавек страціўся, згубіўся ў Тартары. Можаш, калі ласка, яго выратаваць?" А гэта літаральна апошні дзень перад босам. Такое непрыемна было. Яка разбіраецца ў гандлёвы цэнтр. Подзей. Узяць гарбаткі, ды потым пайсці
краму. Do you mind? На The Invincible відправляється 2500. Дякую, Рагана. Hang on. I've got a phone call. Яна нейкая бясконцая. Насамрэч мы дакладна больш за палову. Вітаю, Лаймер Онлайн, вітаю. Мы дакладна больш за палову. І у мяне ёсць... Я не ўпэўнены. Яны заяўляюць, персонажы ў гульне заяўляюць, што ўсё скончыцца, калі мы заб'ем 12 боссаў. 12 боссаў. Мы на 10-м сёння будзем. То бок мы прыблізна ў канцы гульні. Прыблізна. Але ёсць у мяне падазрэнне, бо я глядзеў на календар, і ёсць падазрэнне, што... яшчэ ў самым пачатку гульні нам маленькі хлопчык, Фарос, узгадываў, што у нас будзе год на тое, каб выратаваць сусвет. То бок у нас... А мы зараз у якой там 9 месяц, так? Там мы былі ў другім, трэцім месяцы, нешта такое пачатак. То бок атрымліваецца яшчэ месяца 3 ёсць, прыкладна. Тады гульня скончыцца. То бок яна павінна 10 год амаль прайсці. Yeah? What? So, get to the point already. З кім я розмовляю? That's not funny. Дякую, Вилдайв, за 1000 на The Invincible. What? How do you think that would make Dad feel? Fine. Do whatever you want. Гэта хутчэй за ўсё яе маці. Just don't call me again. Ну і я такія сабе адносіны з ёй. Sorry. None of your business. Окей, добре. Побач. Sorry, my mom. She's saying she wants to get remarried. Яе маці ждае перажаніцца. Пажаніцца зноў. З I кімсьці. don't really care if she wants to get married again. What I can't stand is how she chose to live her life. Running away from things, jumping from guy to guy. I don't think that's fair to my dad. Sorry. I'm okay now. Really, thanks. I'll never be like her. I'll never give up standing on my own 2 feet. Running away from your problems by clinging on to others is the worst thing you can do. I've decided I'll make it through on my own. I'll show her that I can be happy that way. У яе праблема з мамай, бо калі памёр іх тата, ну яе тата, яе тата памёр, то яна пачала просто, ну, по тыпу неяк, скажем так, For some reason, I feel like I can tell you anything. пачала адносіцца так сабе да свайго жыцця, і ў выніку Юкары гэта бянтэжыць, што по тыпу маці ўвогуле пофіг на іх, на яе тату. Let's head back now. У выніку. I'll do the rest of my shopping some other day. Але я так разумею, што іх адносіны сапсаваліся яшчэ да таго, як бацька памёр. Так, вечар. Элізабет, можа гэта... О, мае рэчы. Прыбылі. I see you're back. Угу. Nice. 4 дні. Захаваюся зараз. Яшчэ раз. Блін, ось... самая падстава будзе, калі Элізабет... Я бы зараз ужо пайшоў у Тартар, бо ёсць адчуванне, што ўсё ж такі не будзе такога моманту. Але ж я ўпэўнены, будзе падстава. Дедлайн. Ага. Зараз. Вось, яна нагадвае пра тое, што мы не выратавалі людзей, і ў нас апошні момант можа быць. Хутчэй за ўсё не будзе, таму можам ісці ў Тартар зараз. Так і зробім. Усе гатовыя сёння? Усе будуць ісці. Добра. Ідзём у Тартар.
Ён жа памёр гадоў 10 таму. Так, гэта было прыкладна 10 гадоў таму. Але ж яна ўсё ж такі чапляецца за адносіны з бацькам, то бок гэта хутчэй такое. Юкары не можа адпусціць гэтую сітуацыю ўсё яшчэ. Да яе літаральна неважна, колькі часу прайшло, я думаю. Так, добра. Яшчэ запыты нейкія мы не зрабілі. Мгм. Так. І яшчэ трэба паглядзець нашых персон. У нас іх шмат. У ідэале пазбавіцца трошачкі ад іх, бо мы можам сабраць яшчэ больш зараз. Мы будзем рабіць зараз толькі той рэгіён, дзе трэба ратаваць людзей. Такім чынам мы хутчэй за ўсё і скончым хутчэй і так, скончым хутчэй, гэта асноўная матывацыя моя зараз. Бо няма жадання вошкацца па тартару, калі гэта не вельмі патрэбна. Так. Элігор, ты хто такі? Я не змагу зрабіць такую персону, так? Геката. Новая персона для мяне, але ж... Давайте новую персону зробім, Гекату. Святло. Ветер. І возьмем... Ось так. Мгм. Ёсць. Так, Элігор, самае складанае з ім, мне падаецца, будзе. Вось, Элігора можна аб'яднаць, магчыма аб'яднаць з Геката і атрымаць Кецалькоатля. Альбо Нітхогр. Хто ты такі? Занадта высокі ўзровень. Давайте вось гэта Кецалькоатля, вось гэту птушка-змяю. Зноў жа, вось гэта 3. Ёсць. Баство месяца і чарадзейства. А ў якой міфалогіі, хутчэй за ўсё, нешта інкскае, не? Нагарая, ці варта? Міледі. Не толькі патрэбна, нагарая. Трэба пераглядзець, што ў нас ёсць. У нас ёсць лёд. У нас ёсць святло і маланка. У нас ёсць агонь і ветер. У нас не хапае толькі цемры, так? Мне падаецца, зараз у пэўны момант не хапае цемры. Цемра ёсць у Анубіса. Ну тады нам вось гэты Осе не патрэбна, можна яго аб'ядноўваць. Мае ці інкі? Можна паглядзець, насамрэч, нішто не замінае зараз гэта зрабіць. Так, аб'ядналі. Нагарая. Ацтэкі. Так. Назва нешта, дакладна нешта з Амерыцы цэнтральнай. Буст канфуза. Давайте прыбярэм у яго Revolution.
Ён не вельмі патрэбны навык. Магчымасць. Добра, у нас мне хапае 5 мест, куды можна паставіць персон, таму хопіць. Так, ацтек. Квецалкоатль. Регістрацыя не патрэбна. Very well. Пакідаем. We look Для тых, хто не разумее, што адбываецца, мы зараз рыхтуемся да паходу ў Тартар, месца, якое змяняе прастору і час. Вельмі раздолбанае месца. Туды заблукала некалькі чалавек, і зараз мы іх паспрабуем выратаваць адтуль. Here are my. Let's hear the results. Ёсць. Very Узнагароды свае атрымалі, можна захавацца. Выдавай вы сюды. Рэгіён. У гэтым рэгіёне няма і ніжэй хутчэй за ўсё не будзе, так? Ну, можна увогуле ісці вось з самага пачатку 124 паверх і ўверх далей. Толькі 2 чалавекі. Я лічу, што там больш. Мы ўсё яшчэ далёка ад яго. You, Koro-chan? Чалавека. Будем шукаць. Окей, з гэтымі паверхамі ўсё проста. Хтосьці на больш высокам паверсе. Мы там яшчэ не былі. Добра. А дзе ўсе? Мне падавалася, на гэтай паверху ўжо павінна быць дастаткова ворагаў, не? Cheers me up. Телепорт. Пропускаем, ідем далей. Oh, there's a treasure chest. Тут уже павінна быць дакладна ворагі. Вось там бегае. Які? Вы паглядзіце на яго. Цемраў. І адразу слабае месца знайшлі. Ёсць я забыўся. Трэба было падабраць нам каманду. Я не каманду пакінуў проста тую, якая была. Ну нічога. Новая персона нейкая. Клосо. We beat them to a. Вось што я не палічыў, гэта зброю. Ёсць вельмі добры абутак. Добрая броня яшчэ. Глядзім, можа нешта апранем. У нас тут кулямёты ёсць для нашага кіборга. Няхай. Найлепшы возьмем. Для карамару, на жаль, нічога новенькага няма. Нейкі вельмі пусты паверх. It's our chance to go. Так, шукаем слабасці. Мы ўжо трошкі ведаем пра іх штосьці, так? Гэта слабы да фізічнай атакі. На гэтых мы не ведаем. Давайте цемру наоборот. Looks like you can target a weakness. Well executed. Аднаго пракінулі. Але з гэтай нам невядома ўвогуле, што яна можа. Дадзім атаку. Taking action. Summoning. Elena, move out. Не трапілі. Target destroyed. That's it. I missed.
Чудово. Знайшли хабе місце і прокинули одразу ворога. Таким чином ми можемо зробити агульну атаку. А, персона, ці потрібна нам. Ні, поки ні, то не будемо брати, у нас уже була. Mission complete. Koromaru-san appears satisfied with our performance. Угу. Особисті двері, про які коли пройдеш, опинишся в локації, яка більш складана, ніж навколля. Можна ще там отримати додаткові нагороди. Ми нічого про їх не ведаємо. І знайшли слабость одразу. У нас нейка вельми удала команда на гэтыя паверхні. Возьмем гэтага інкуба. Новую персону. That was a spectacular finish. Я думаю, што ў гэты раз мы не будзем даходзіць да максімальнага месца, да якога можам дабрацца. Мы паспрабуем адразу, як толькі выратуем людзей, ідзем адразу до найбліжэйшага тэлепорта і паспрабуем выбрацца адсюль. Taking a surge of power. Цемра. Hero. Ідеальна. Зараз мы яго павалім. Ух, здоровье у тебя сколько. I'm still setting up. It'll take a little more time. Усё яшчэ. It'll take a little. Усё яшчэ до халеры здоровья у яго. Summoning. Ау. Я знайшов слабость. За гэта я 2 раза походил. Good move, Kurota. Давай будем притягивать физично, так как головное, наших головных героев не повалили. Так, треба змяняць персону, бо так ён заб'е. Чаму? Таму што мы слабыя да гэтага тыпу атак. Дзе наш цёмны Анубіс? Добра, справіліся. Зараз завалім яго. Нет. Я лічу чамусьці, што зараз у нас хопіць атакі. Ці скарыстацца тэургіяй Карамару? У яго ёсць верагоднасць дабіць яго, мне падаецца. Давайте за Карамару тэургію выкарыстаем. Добрый хлопчик. It's a win for the team. Good job, everyone. Угу. У нас ёсць аркана імператрыца. Добра. Let's go. Падабралі картку вельмі карысную. Вось яна, дзверы манат. Now what? Давайте звернем. Тут будзе зараз лакацыя, якая скажоны варыянт папярэдняй лакацыі, у якой будзе 1 альбо 2 асабістых ворага, больш вялікай моцы, чым звычайна. Так, зараз падлечымся перад тым, як змагацца з ім. Нават падлечымся прадметамі, бо шкада трошкі маны насамрэч. І ну, ось так пакінем. Let's get this. Let's get this done.
Let's get this over with. Слабості, зрозуміло, не знайти. Тут так. The enemy seems impenetrable to piercing. Давайте, може, огонь? Ні. Б'є маланкою. Поспробуємо просканувати, бо... яшчэ не можем. Нема магчымасці. Impenetrable to piercing. Маланка. І калі я выкарыстоўваю маланку, хутчэй за ўсё да маланкі ён слабым не будзе. Не трэба просто марнаваць час. Блин, я не тую магчымасць выкарыстоўваў. Setting up. Але не, слабасці да святла ў яго таксама няма. Так. Тады. Фізічна так. Не, вось яго магчымасць эту выкарыстуем. Шмат забірае, шмат здароўя падвышае верагоднасць крыта ў яго і падвышае моц наступнай фізічнай атакі. They say. I guess it's back up. Time to retaliate. Elena, Цмок, нават падлогу узняла руку з мячом на нас. Так, усё з намі не здаволена. Вось. Ай, блин. Ай, нашай дастаецца ўсё. Так. Фізічна атака. Усе астатнія маюць шок і там прапусцяць свой ход. Ну. Давай ж, Кармару. Пропустив. Что яшчэ мы не паспрабавалі? Мы не паспрабавалі ветер і лёд. Лёд, мне падаецца, вялікая верагоднасць ёсць. Давайте вось гэты. Куэцаль куля... Вы зразумелі вось гэты хлопец. Ацтэцкі. Не. Да няўжо. Скан. Ветер. Апошнюю, якую я не паспрабаваў. Вось літаральна апошнюю. Давайте, тэургію. О, прыбіраешся пасля гэтага дажджу з крыві, спатрэбіцца дакладна. О, яшчэ і крытом. Ідеальна. А вось і наша ўзнагарода. Затым мы можам зрабіць сабе асабістыя прадметы. Цмок, чаму японцам не падабаецца шахматны рух у пакроковых РПГ, як у героях ці Айзенвальдзе? Гэта мае нейкую прычыну? Хутчэй гістарычную. Скажам так, яны на сваіх базавых кансолях пры выпуске яны не вельмі падтрымлівалі шмат усяго, то бок гульня просто не магла, слабыя кансолі, напрыклад NES, яны не маглі вытрымаць сабе нейкую пакрокавасць, вось гэта ўсё. Трэба было тады ў гэтым выпадку прыйшлося бы выкідваць штосьці з гульні. І у іх заклаўся такі, скажем так, традыцыя рабіць, не заўважаць, дзе знаходзіцца персанажа. Максімум толькі разглядаць іх як пярэдні радок герояў, альбо задні радок герояў, альбо пярэдні радок ворагаў і задні радок ворагаў. Прыкладна так. І таму яны забілі трошкі на тактыку. Яны спрабавалі, у іх на рынке ёсць, потым з'яўляліся гульні з тактыкай, ну вось па перасоўванню па лакацыі. Але гэта хутчэй за ўсё звязана з роботамі, звычайна. Не ведаю чаму, я просто маё назіранне. Ось. Так-то у іх ёсць такое. Я не тое, каб ненавідзець гэта, просто іх так склалася, скажем так, больш папулярна. Не, давайте прадметамі ўсё ж таки намятаем нам здароўе.
Цмок, дык яна сама можа сябе прыбіраць. Навошта ёй рука тады, так? Пайшлі далей. What? Гэта дакладна цень. А я ўпершыню бачу цень такога тыпу. У сэнсе. Што? Цень, якая адчыняе куфары? Навошта? Угу. Ён нападае да нас. Якая хуткая. Воу! Чаму ты такая здоровенная? Што? Яна збегла. Нападзем, як калі будзе магчымасць? Так. Жадныя цені можна сустрэць. Новая механіка. Яны збіраюць усе прадметы, да якіх могуць дабрацца. Яшчэ больш узнагарод. Але як пашанцуе, можа не атрымаецца злавіць. Трэба глядзець, дзе яны могуць быць, бо яны пакідаюць за сабой прадметы, калі збягаюць. Добра. Куды яна могла пабегчы? Блін, мне патрэбна было зараз назіраць? Давайте налево. Мы доганяем, яна пабегла направо. І хутчэй за ўсё яшчэ раз направо. Давайте еще раз вправо. Паглядзім, як пашанцуе. Гаворыць, што мы наганяем яе па краху. Зараз мы павінны яе нагнаць. Так, мы яе загналі ў вугал. All right. I'll do it. Come here, That one's I'll take you special. on. Take it down if you can. Зараз асноўнае пытанне, як мы можам яе вынесці. It'll take a little more У time. ідэале знайсці слабасць, як мага хутчэй. Колькі здароўя. Давайте паспрабуем нашу тэургію. Даволі моцно. I'm still setting up. It'll Хоць і виглядає придурковато. Ау, не забей його, будь ласка. Ні, не забив. Все добре. summoning. Теургія з'явилася у Оракула. I think I can use it now. Це ліпий момент навіть зараз і не буде. Давайте використаємо. My strength. Now. Теургія гэта моцныя атакі ў кожнага персонажа, і ім патрэбна некаторы час, каб іх зарадзіць. І ў кожнага персонажа розныя по-рознаму яна зарабляецца гэтая паласа тэургіі. Давайте будем шукаць далей слабасці. It's a strong one. Be on your guard. Може святло? Ні. О, знайшов слабость. Ідеально. Воу, 1600. Small
as they say. Good work out there. 16 тысяч. Это пока что самая великая колькость не падаецца до суду за одну бойку. Я не упэўнены конт нават босаў. Improve my capabilities. Нешта трэба забыцца. Слабы урон па ўсім ворагам. 2-5 удараў. Это па лепшаная версія. Забудем больш слабую версію тады. This might actually be useful. Рэгенерацыя на гэтым узроўні. Атрымліваем 6% максімальнага здароўя кожны крок. Ідэальна. Для яго патрэбна, бо ён шмат здароўя траціць толькі на свае магчымасці. І шмат чаго дае. Трэба з такімі ганяцца. Што, увесь паверх адчынены ўжо. Там рэдкая цень ёсць. Shadow detected nearby. Я тут трошки прабягуся. Там ёсць яшчэ адна рэдкая цень, якую нам прапусцілі, бо мы ганяліся за вось гэтай здаравеннай. Proceed. I wouldn't be surprised at all if we were forced to. Атрымалася. A rare enemy. It'd be great if we can defeat it. Хто слабы да гэтага? Гэта і двое. Am I up? Do it. Really now? We've done before. Capture! Relax. They're out. Kick the mat. Можа, мы занадта моцныя для гэтых паверхаў ўжо? На як пачуваннях мы разносім проста без праблем. Not even worth mentioning. Guess having a team ain't so bad. Можам дакладна ісці ўжо на паверх вышэй. Мы яшчэ не знайшлі нікога. Do it, Kuro-chan. Нам патрэбны 2 чалавекі. Усяго 2. Як далёка я не ўпэўнены, нават дзесьці ў гэтым рэгіёне. I think Kuro-chan. We have the advantage. This should be a good test of your strength. Зноў незнаёмы вораг Careless. з дзідамі нейкімі двума. Давайте полечым насамрэч. У меня есть лячэнне. Вось ёсць. Guess I owe you. This is who I am. І слабасць яшчэ знайшлі. Мы рэальна з ідэальнай камандай зараз зайшлі ў гэтыя паверхі. Гэта вельмі дрэнная каманда насамрэч, якая зараз яна не збалансавана, ні халеры. Але неяк так атрымліваецца, што яна ідэальна падыходзіць пад усё, што тут входзіць. Up the trash. We beat them to a pulp. As Адзінае, што я заўважаю, нам не тое, каб зусім не тое, каб зручна, мае сэнс змагацца з ворагамі. Лепей абыходзіць. Як вітаю на Enraven Cemetery. Вітаю. Дзякуй за 1000 на самый Sky. Ау, я пакуль размаўляў, глядзеў чат. Прапусціў атаку ворага. Зараз яны маюць перавагу над намі. І пачынаюць першымі хадзіць. Bastard. Ау. Не только болюче. strike attacks are effective. Темра. Подойди. Kuro-chan just toppled 2 enemies. Є добрий хлопчик. Так, я нас вирятую. Strike attacks are Передадим атаку нашому effective. капелюшнику.
О, якой. Вы паглядзіце. Якую персону атрымалі зараз з зрнем, паглядзім, што за яна. Упершыню такой бачу. We beat them to... Дзе там нашая? Сырію. А, ну, ён на картке выглядаў трохі больш крутым, чым зараз. Ну, усё роўна неблага. Які ўзровень? 38. Окей, няхай будзе. Гурт кожнай бочцы па затычцы. Так, мы ідэальна падыходзім пад гэтай паверхі. Магчыма, ўсё ж такі прыйдзецца змяняць нашу каманду крыху вышэй, але зараз пакуль неабходнасці зусім няма. Avoid overheating. Вітаю, Сайволкер. Манат накладений статус? Який момент? На The Invincible відправляється яще 500. Strike attacks are his weakness. Just try punching it. Физичная. Не ожидаю физичную на тебе классе. Ось так. Спробуємо. Ого! That's a win for the team. Ні халери собі капелюшник. Окей. Target eliminated. Добре. Туди не пойдем. Ось, знову двері Монад. We have discovered a door. Will you enter? І зноwu будуть больш складаныя ворагі тут. Усяго звычайна 1-2, калі гэта не калідор Монад. Так, будзе один вораг, хутчэй за ўсё. Зараз палечымся перад тым, як змагацца, бо могуць накідаць нам. Такі рымба. Я вось трошечкі здзіўлены. Фізічныя атакі даволі моцная рэч у персоне, але у адрозненні ад звычайных магічных атак яны выкарыстоўваюць здароўе персонажа. Таму ты рызыкуеш больш у гэты момант. Наступныя фізічныя атакі ўсіх падвышаюцца ў 2 разы для ўсіх. Гэтым мы скарыстуемся. Бо у нас усе персонажы фізічныя зараз. Я спадзяюся, ён не супраць фізічных атак. Хірургія ўлічваецца як фізічная атака? По ідэі павінна. Давайте спробуем. Strike attacks are Ідеально. here. Але ён... Ага. То бок мы удало трапілі, што выкарысталі тэургію. Нас бы зараз не трымалась ні халеры. Адтручаная страла. Спадзяюся, што... Не, ён адбівае... О, мабаль самі сябе забілі. Халера. Ён адбівае... Вось зараз гэты босс адбівае ўсе фізічныя атакі. І у нас вельмі дрэнна мы сабраліся супраць гэтага. Так, цемра. Не ведаем, ці працуе на яго. You've been poisoned. You're losing health. Ці ўсе фізічныя? Апошні варыянт, які я не праверыў. Просто резіст. Strike attacks are no good here. Be careful. Поўная хрень. Poisoned. He's losing health. Elise, Агонь мы уже... Агонь яшчэ не спрабавалі. І агонь яго слабасць. Так, чым бы прабіць гэтага мінатаўра? Наш капелюшнік літаральна не можа нічога яму зрабіць. Просто не мо... А, не, ёсць. У яго ёсць фізічныя атакі, якія можна прабіваць хоць трошкі.
бы нам так отруту снять. Здесь у нас что? Это просто лечить. Отрута, вось. Заклённий кість здимає отруту. То, що і потрібно. Варіантів у нас не той капшмат. Ого! Ні холера ти вибухнув. Він виніс двох персонажів одразу. Так, що тоді далі? Подимаємо персонажів наших. Де було? Вось. Мне корисно поднять, мне подається яе, бо вона може лечить. Хоч штось. Але гэта вельмі дрэнны расклад у нас зараз. Праблема незбалансаванай каманды. Вось такі хлопец трапляе і ўсё. Давайте паспрабуем яго кінуць зараз, ворага. Можа заб'ем за гэту атаку. Пайшла агульная. Нават без карамару. Не, не атрымалася. Ау. Ці карыстаць теургію. Спробуем без выкарыстання теургію. Забіць яго. Знову агульная атака, і хутчэй за ўсё зараз так атрымалася нават без агульнай атакі. Ау. Больш досвіду з любых бояк. Зараз яшчэ палячыцца. Калі ласка, палячы кожнага. У нас літаральна усе паміраюць. Добра. Так, ці засталося нешта на гэтым паверсе. Ёсць яшчэ адзін куфар. Да яго і пабяжым. Зараз заб'ем на ўсіх ворагаў. Яны амаль нічога досвіду ніякага не даюць ужо. Мы памацней за іх будзем. Ёсць. Здабылі. Пойдзем на наступны паверх. О, тут ёсць ахоўнік паверхам. Мы близко добраліся до кагосьці, кого трэба выратаваць. Мана, што у нас па мане? У карамару амаль не засталося ніякай маны. А чалавек дзеці я пропустила. Мы яшчэ не знайшлі нікога. Мы шмат паверхаў прайшлі. Са 122-го, мне падаецца, па 132 мы падняліся 10 паверхаў. Яшчэ ніводнага не знайшлі. Але наш навігатар сказала, што дзесьці на наступным паверсе, можа некалькі паверхаў уверх. Але у нас ёсць босс. Ну, як міні-босс. Ахоўнік паверхам. Зноў мы не ведаем, чым атакаваць. Паехалі з цемры. Не.
Ветер? Нет. Ці скористатися теургією. Або почекати. Почекаю трошки. Використаю поселення, як там, узмацнення. Так, а за тебе крылска просто звичайно така. Шукаем слабое место. Воюем со столом так. Гэта аркана Magician, чародей. І справа ў тым, што на старой картке Таро знаходзіцца чалавек, які трымае скіпетр, рапіру і нешта ў яго там яшчэ ляжыць на стале, перад імі стаіць стол. І ён руку здымае ўверх, нешта такое, наколькі памятаю. То бок гэта літаральна з карткі Таро ўзята вобраз. Я зараз магу блытаць дакладна, што там як. Атрымалася трута ці не спрацавала? Нет, не спрацавала. А вось зараз ты ургіеш. У Кармару пасля гэтай бойкі хутчэй усё скончыцца ўся мана. Замест того, каб вяртаць ім ману, возьмем кагосьці яшчэ ў каманду, будзем замяняць. Охо! Вы бачылі? Быў бос і няма боса. Так. Забыцца на нейкі... Што можна забыцца? Забудуся на вось гэта. О, новая магчымасць у Цербера. З верагоднасцю атруціць усіх ворагаў. Не халеры сабе. Блін, з бакал не выцякае гэта матраца. Тут увогуле з фізікай у гэтым месцы ўсё зламана. Добрый хлопчик. Карамару задоволена. А если ты будешь перекладать? Нет. Решил, что не треба сегодня перекладать ничего. Так, зараз треба буде знайти телепорт і замінити команду при махчимості. О, новая секера. Тримай. Ну як секера? Молоток. Давайте поглядим хоть які. Поравнать-то. Тому так одразу хутенько дали ему. О, великая розница. Великая розница. Амалю 2 рази. Окей. Ну, это добре. Зараз ён гэтым молотом будзе выносіць усё просто. Вось дзе молоток днём хаваецца. Так, ён вось ну. А ведаеце, ён жа яшчэ калі ў доту гуляе, ён жа ў шапке сядзіць. Вам нікога гэта не нагадвае? У памяшканні. У памяшканні. У некаторых JRPG-шках ёсць магчымасць звычайна пераназываць персанажаў, як вам падабаецца. Калі б я ведаў, я б... Тут, на жаль, нельга, але калі была магчымасць, я б назваў гэтага хлопца Малаток. Так, ужо статус пастаўлены на вораге. Давайте паспрабуем нашу новую. Яна выкарыстоўвае ману і да халеры маны. Не буду. Косплеить. Хто каго косплеить? Так, цембра не працуе. Святло. Давайте пошукаем когосьці просто со святлом. Ось ты подойдешь. Знаешь ли слабость? Нам не только потрібна гэтая персона.
Ці браць, ці не браць? Не, возьму досвід. Ідзе наперад. Вось я його адправіў наперад, адразу мы побачылі моцнага ворага. Не, не будзем змагацца з моцным ворагам, аго не варта. Больш трацім, чым атрымаем. Цмок, я памятаю, што з гэтага можна было жарты рабіць. Называеш герояў неяк крынжоў, а потым гульня стварае з імёнамі дзіўныя склоны. Так, у некаторых гульнях дакладна ўжо пакажы было, але ж, на жаль, не ў гэтай. Мае сэнс, бо гэтая гульня больш накіраваная на сюжэт, чым, напрыклад, тая ж Final Fantasy, альбо, я не ведаю, мне зараз Final Fantasy перша ў галову праходзіць. Chrono Trigger, але ж, Chrono Trigger яшчэ пад пытаннем, там даволі сюжэт усё ж таки таксама важная частка. Ого! Опять нас бить. Алюша. Давайте атургію використаємо. You sure know how to impress. One enemy eliminated. Aragaki-senpai so serious. It's like Конечно, просто гэтым малком можна забіваць усё. Koro-chan, are you doing okay? Так, у нас усё даволі так сабе. Трэба знайсці телепорт і замяняць персонажаў. Бо мана амаль скончылася у 2 персонажаў з 4. Object of value locate. Капелюшнікаў хутчэй за ўсё пакінем. Цмок, я ніколі ў гэтай гульні не гуляў, але некаторыя аглядчыкі рабілі з гэтага жарты, вось туды ведаю. Там, калі ведаць, можна спецыяльна рабіць нейкі прыкалдас, асабісці, калі праходзіш ужо энны раз. Так, што ў нас на гэтым паверсе? Я глядзеў яго ўвесь. Не, там ёсць яшчэ унікальны нейкі куфар. Ідзём туды. Будзем абыходзіць гэтых ворагаў. Мы больш маны патрацім, чым атрымаем карысці. Initializing combat mode. Recommend. Treasure chest, huh? Так, 3 куфары. Там ёсць яшчэ нават не агледжаная тэрыторыя. Давайте зазірнем усё ж таки. Можа там будзе тэлепорт. Бо я нам патрэбна. Так, вось і тэлепорт. Вяртаемся да ўвахода, змяняем каманду і ідзем далей. Мы ўсё яшчэ не знайшлі нікога. Так, наша каманда. Агіс, калі ласка, застанься тут. Карамару таксама. Усе астатнія добра сябе адчуваюць і могуць ісці хоць зараз. Даўно у нас не было Міцуру. І давайте возьмем, трэба, каб нехта нас лячыў яшчэ. Возьмем Юкара ў гэты раз. Працягнем з таго ж самага моманту, як і скончылі толькі што. Трэба было захавацца адзінае, што я не палічыў. Глядзім на гэту паверсе яшчэ пакой адзін. This floor has been fully explored now. Good work. 3 targets. They're weak, but don't be careless. That's an enemy down. Мы не ведаем слабасці гэтага і гэтага. Але у нас есть капелюшник, якому пофіг на чужыя слабасці. Прикладно так. Яго просто столькі урону, што яму пофіг.
Вы поглядите. Even worth our time. Слабости, резисты, пофиг, молоток. Now then, let's get back to work. Вам потрібна тактика у гэтай гульні, навошта яна патрэбна. О, першы чалавек. Нарэшце. Хутчэй за ўсё, другія таксама недзесь недалёка былі. Oh, there's a treasure chest. Трэба знайсці толькі яе на гэтым паверсе. Дзверы асабістыя з'явіліся на паверсе. Іх можна адчыніць толькі ў гэты раз, таму нам нельга пакідаць гэты паверх, бо наступны раз яна знікнуць. Yes, Хтосьці падберыце яе, калі ласка. This. Кен, That's дзякуй great. табе. yes. Shadow spotted. What's the plan? Pay attention next time. I'm still setting up. It'll take a little more time. Something! Enemy down! Капелюшник. Really now? We're done for. Забіючик. А, просто навошта штосьці рабіць, калі ёсць капелюшник. Easy peasy. Давайте здароўе ў гэты раз. Капелюшник трошкі на сваіх атаках траціць здароўе. Now then, let's get back to work. Чаго ты такі напужаны? There's Ідзі a сюды. shadow. Рэгана, ці зрэшты, дзе I'll start згублены repairing ад the таго, як analysis. хутка мы адгукнуліся. Мочым мы дольше адсалдалі па ходу тартар, тым далей іх заносіць. Хутчэй за ўсё не. Мы ў гэты раз, у гэтай поўні мы амаль не заходзілі ў тартар. То бок дагэтуль мы хадзілі больш часта, і мы к этому моманту мы ўжо прабівалі ўвесь тартар да самага верхняга паверха, які мы маглі дабрацца. Я пакрыху пачаў падзабіваць на гэта рабіць, бо нас патрабавалі вяртацца ўсё больш і больш, і навошта гэта рабіць, калі нам гэта не патрэбна, так? Вось. Таму яны зараз знаходзяцца на паверхах, які мы нават не разведалі яшчэ, дагэтуль я мог літаральна адразу прыйсці да іх. Ці магу я фізічна так а некай дзёбнуць па ўсім? Упершыню за доўгі час мы скарыстаемся нашым катом. Бо яго ёсць атака, якая трапіць у слабасць ворагу. Darkness seems effective here. І мы можам перадаць атаку капелюшніку. I'm on. Это самая галоўная наша тактыцы зараз. Это капелюшник. Просто жесть. Defeated already. Ау. Ось і молоток. About does it. Even worth our No time. shadows detected. Давайте досвід. Пусть. Моц. Так, добре. Спецалкуатор отримає яшчэ досвіду. Didn't even stand a chance. А ось і двері, які Take us особисто. to the next floor. Я не памятаю, што ў іх, насамрэч. Мы іх толькі адзін альбо два разы адчынялі. Я узгадаў, два разы я карыстаўся гэтым. Яны дапамагаюць, абіраецца чалавек, і ён атрымлівае колькасць узроўней, каб дагнаць нашага галоўнага героя, бо калі ты не бярэш кагосьці ў каманду, ён апынаецца трохі ззаду. Вось, напрыклад, з намі ідзе зараз Міцуру, у якой даволі нізкі ўзровень. І таксама можна палепшыць, хто у нас яшчэ далёка? Джунпэй далёка. І Амада, Кен Амада, хлопчык. Давайте Джунпэя возьмем. Цымок, сядзець амаль голым задам на падлозе, які ва ўсякі момант можа вырасціць у двухметровыя рукі, а та дзяўчына не вельмі варушыцца за сваю бяспеку. Яны ўсе трошачкі адбітыя. Я упэўнены, што яны ўсе ряснуты. Толькі Карамару адэкватная, сабака.
Джунпея падмацуем. А чому нас выкинуло назад? Давайте, не, пока Джунпея в пати брать не будем. Будем користаться тем, что есть. Guess we're going. На гэтым паверсе я бачу асабістую тень. Давайте подрапежнічаем на яе. А? We're already here. So I guess I might as well tag along if you're gonna train. Давай, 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 давай. А чого ти один? Ми нават яшчэ ведаем яго слабасць. І зноў кот. Яшчэ 500 на самому скай. Дзякуй, Nine Ravens. My persona has a new power. Так, трэба забыцца на нешта. Ад чаго пазбавіцца? Фізічная атака ў яе ёсць. Ёй патрэбна фізічная атака. Вось гэтую выбярэм. Альбо не. Канфуз на ўсіх, альбо чарм на аднаго. Не, здыму вось гэтую ўсё ж такі. Магчымасць. О, новая. Заменім больш слабая версія таго ж самага. Шанец, больш высокі шанец накласці замарожвання. Заберу вось гэта Spirit Drain. Я ім амаль не карыстаўся і хутчэй за ўсё ім не спатрэбіцца. That was excellent leadership. Так, яшчэ адзін ахоўнік паверха. Але хутчэй за ўсё мы разнясем яго без праблем. Канец гэтага рэгіёна праз 8 паверхаў. І над намі знаходзіцца чалавек, якога трэба выратаваць. Добра? Аракул, ці можаш ты накласці на нас ауру, калі ласка? Яна падмацавала нас перад бойкай. Come here, I'll take you on. Careful. I'm ready. Лёд на ўсіх ворагаў. Так, это яно. I'll show no mercy. І мы адразу знайшлі слабасць. I'm not the one ending down. Зараз капялюшнік. Can handle it. Time to shift. Guess I'm up. This is who I am. Капялюшнік, калі ласка. Давай тебе падмацуем зараз. І наступна атака, і ты будзеш тэургію выкарыстоўваць. Calm down. Kirito-senpai's distressed. Ці магу я знайсці слабасць у іх? Не, не магу яшчэ. A little more time. Правяраем слабасці. Ага, ад гэтага ён лечыцца. Aragaki-senpai evaded an attack. That helps. Kirito-senpai's distressed. А вось зараз тэургія. Ігнаруем рэзісты усе ворагаў. I'm ready. This is it. See you in hell. Гэта было недастаткова, каб забіць. The enemy's weak to Працягваем карыстацца слабасцю. Kirito-senpai not the one ending down. Што я яшчэ магу перадаць атаку? Хутчэй за ўсё. Няма? А чаму? What do I do? Так, слабасць гэтага мы ведаем. Слабасць гэтага не. Analysis complete.
Маланка. This should be a good test of your strength. But don't get careless. Огонь. The enemies Ну, don't гэтага мы ўжо ведаем, лепей не выкарыстоўваць яшчэ больш маны. What do I do? I've already scanned this one. Блин. Ну добре, давайте просто атакуем. Senpai's been poisoned. Please, want your help? Мне трэба вылечыць атруту. Это вельмі важна, бо яно зніжае, падвышае верагоднасць, што яго трапяць спецыяльным статусам. Так. Не тое. Вось цябе падлячыць. Здымаем атруту. You dodged it. Было болюче, але нормально. Situation. Лячэнне. Do this. Much obliged. Так, гэта вяртае здароўе за фізічныя атакі. Don't bother with swords. Хм, No show. складанае пытанне, што рабіць. Па ўсіх ворагах у аднаго ворага. Так, гэта фізічныя атакі яму праходзіць, усё нармальна. Часам здаецца, быццам мы ваюем з цыркам, а это прыкладна такое і ёсць. The enemy seems impenetrable to Цырк piercing. з розных аркан. Блин. Капелюшник. Што ж з тобой рабіць-то? Давай ты будешь просто бить. I'm ready. Head this away. Kirito Senpai knocked one enemy down. Так, на гэтага можна малану патакаваць, а на гэтага агонь. Перадаем нашаму лідару. Паспрабуем скарыстацца ўсімі слабасцямі. Weakness. That's an enemy down. I've already scanned this one. Ага, і зараз переключыцца мы не можам. Давайте хоть так. What am I supposed to do here? You're distressed. Just take a deep breath. Гэтага агонь. Дзе наш агонь? Ты. That's an enemy down. To do. Мы ўранілі ўсіх, але на нашым галоўным героі зараз статус, які мы не можам зняць. Из-за яго мы не змаглі мы не можам выкарыстаць ні тэургію, ні агульную атаку. Давайте, можа, паспадзяемся, што Аракул хоць нам дапаможа. Light of life. Shine upon us all. I owe you. You're distressed. Just take a deep breath. You're so Трэба статусы здымаць. bastard. Ау, Kirito Senpai. прыт быў. Someone do something. Now's the time. Ці можаш ты здымаць статусы, я не памятаю. Не ўсе. Толькі спецыяльныя. Блин, а што рабіць? А, статусы зняліся. Яны ўжо самастойна ўжо з часам просто прайшлі. I can do this. Ну давай працягваць звычайна атака біць. Яны і так нармальныя. Цудоўна. Перадаем атаку галоўнаму герою. Зараз мы выкарыстаем усе слабасці, якія ведаем. I'll go with. Never mind. What to do? Ось так. Гэта будзе зараз агульная атака. Work. The enemy. Get ready. Ну і все яшчэ да халеры здароўя. You'll pay for that. Hikari-chan, your attack power's been reduced. Затое ёсць тэургія.
І вона зараз заб'є самого толстого з них. Child's play. You know your stuff, Kirijo. Going, Kirijo-senpai. Знову передаємо атаку головному герою. Цмокер, ці має тое месца, дзе зараз ты жывеш, аналагі гастрафеста ёсць. Можа не ў пэўны момант, але ёсць. Яны ўсё яшчэ не згінаюць. Вы можете памерці, калі ласка? Ці я ўдзельнічаю, я б жадаў удзельнічаць, але я кожны уже 2 разы прапусціў. Do you have an antidote? Полечым еще команду. How annoying. Задолбали яны. Вы можете померти? Калі ласка. You're poisoned. Keep an eye on your health. Yukari-chan's been poisoned. Ага. Do you have an antidote? Звичайними атаками доб'єм. One enemy defeated. Good going, Kirijo-senpai. What am I supposed to do here? Yukari-chan's been poisoned. Do you have an antidote? Focus. Ау, отрута б'є. I'll show 'em. Коли ж ти помреш? Маленький. І яшчэ одна трута. Колькі магчыма гэта ўжо рабіць. Rest. Just take a deep breath. Нарэшце. Does it? No Я не верю. Ну, я говорю, што мы можам моцныя для тых паверхаў, але ўжо зараз выглядае не так. With this, I can fight even better. Трэба вызваліць трошачкі месца. Атруту яна можна класці на ўсіх ворагаў. Давай. Заменім вот эту атаку. A new move, huh? Not bad. Новая магчымасць у капялюшніка. Па ўсім ворагам моцная атака. All right, fine. It'd be nice if we had a chance to regroup after a difficult battle. Нам нельга перагрупіроўвацца, нам засталося амаль нічога, каб выратаваць апошняга чалавека, і потым мы будзем шукаць ужо выхад. Што там у нас за новая зброя такая? Я нават не бачу, а дзе яна? Бо яна толькі для дзяўчын. Не. Окей. Яшчэ одна дверманат. Можа чалавек тут будзе? Не, няма. I'll be able to scan the enemy soon. Go with. Добра, маланка на іх не працую. I'm ready. How about this? That didn't work. Лёд так само. You ready for this? Зато і фізична атака. Arazaki-senpai knocked the enemy down. Давай просто звичайним молотком. Молоток переможця. Picked the fight with the wrong guy. Doing pretty well. Мне падаецца, давно не падало таких прадметаў, трэба паглядзець. Можа штосьці карыснае будзе.
Не вельмі моцная рэч, але можа камусьці тут патрэбна. Такое сабе. Гэта трошки маны дае, а вот больш карысці. А у цябе што? Толькі капялюшак? Ці ёсць нешта на падвышэнне крыта? Было бы ідэальна для яго. Нічога такого, апранем гэта. Try to keep your health and stamina up, just in case we run into trouble. Оп, забрали. Is that one of... Зноў асабістыя дзверы, зноў моцны вораг. Доўга займае. Доўга займае. Результат таго, што мы падзабівалі на гэтыя... на тартар даволі моцна ў гэтай поўню. Let's do this. Затое, гэта дасць там дастаткова досведу, каб перамагчы наступнага боса, які будзе. Я ўсё роўна разлічваю перамагчы 10-го боса сёння. Гэта заменіць пэўны час. Бо з стартарам мы амаль скончылі. What's the plan here? Так, ён блакуем. Yukari-chan's in trouble. Ёсць верагоднасць, што мы фізічнай атакай можам прабіць яго. І гэта і ёсць слабасць яго. Ідэальна? Няхай яна палечыць усіх, бо яна сама амаль упала. That helps. Не можа падняцца. Цудоўна. Будзем збіваць, пакуль ёсць магчымасць. That was a critical hit. You hit a weakness. Well done, Arbok-senpai. Без праблем. І гэта быў моцны вораг. Так. Больш прадметаў. Так, возьмем гэтую аркану. Oh, hello. А чаму ты пытаў смок? Наконт гастрафаста маю на увазе. Дзесьці яшчэ пару паверхаў, і павінен быць чалавек. Можам ісці адразу ўверх. Great. Мы не заўважылі, наш навігатор не заўважыла нікога, ніякага чалавека на гэтым паверсе, але адчувае моцнага ворага. Зараз разгонімся трошечки. Оп. Блін. It's a rare shadow. Do your best to take it down. Ведаем слабості. Што такога зрабіць? Я жадаю па ўсім ударыць па магчымасці. Зноў кот. Твоя чарга. That's an enemy down. In a row. It's all you. Really now? You're done for. Мне падавалося, там слабасці ў іх ёсць, не? Нема. It'll take a little more time. Ну і добра. Капелюшники так усё заб'е. Жесть якая. Ён просто взрывае ўсё одним ударом. Так, Сашел Линк. Я не буду, можна браць яго зараз.
Треба взять. Возьму. Досить. Let's go. А ось яна моцна тінь. That might prove to be a difficult fight. Ого, який прикажу, ну поглядите на його. Вежа яка. Справедливість аркана. You know your stuff, Kiriko. I'll slice you to pieces. The strong one. Be on your guard. Чим я можу ще поспробувати? Хоча все не буде пробиватися скрозь його наші фізичні атаки, тому капелюшник зараз не допоможе нам нічим. Ну давайте поспробуємо один раз. Резист. Ну, так, усё гэта не працуе супроць камянёў. Логічна. The strong one. Be on your This will guard. do the trick. Шукаем іншыя слабасці. I'll show no mercy. І вось і мы і знайшлі. Гэта будзе лёд. Here we come. Kirito-senpai. You're Што зараз бы зрабіць такое з ім? Ён зараз атрымаў падзенне, гэта ён так упал, каб вы разумелі. У гэтым стане ён атрымлівае з большай верагоднасцю ён атрымлівае крыты, то бок фізічныя атакі маюць перавагу. Тэургіі вы любіць. Watch this. Ама не прабівае яго. Your attack power's been lowered. Чым бы цябе такім Wind isn't good on this one. You'll have to try толькі лёд я знайшоў на яго, так? You hit a weakness. І яшчэ тэургію. You hit a weakness. Great work as always, Kirito-senpai. Were you trying to hit me? All enemies defeated. Good work out there. Перемогли моцнага ворага і зараз пойдзем на наступны паверх. Там ужо павінна быць чалавек, бо нейкая дзіўная яна сказала, што вось мы ўжо амаль знайшлі чалавека. Now then, let's get back to work. Але некага чалавека мы ўвесь гэты час не бачылі. Яшчэ адна дзвер на нас. Дзякуй. Але ж я не тое шукаю. Я шукаю людзей. Трэба падлячыцца. That might prove to be a difficult fight. Яшчэ адзін такі. And detecting a surge of А, зато мы ведаем яго слабасць адразу. You know your The stuff, enemy's down. Kiriko. Like fish in a barrel. Now Нічога ён нам не зробіць зараз ужо. Так, і the enemy's weak ці працягваць яго прабіваць? Мне шкада мана на яго. Давайте просто будем бить молотком. Марновать только ману на его.
I move to strike. Been lowered. So You know your This is stuff, our- Kirito. I'll slice you to pieces. Зараз я б криху, у нас нічого такого не відбувається по кольму тартарі, це доволі довгий процес. І з кожним разом заход у тартара займає все і більш часу. Запаволюється трошки гуня. На што я разлічваю сёння? Гэта што пасля тартару засталося, літаральна чакаю, ось пакуль мы знойдзем чалавека. О, блін, я зараз памылку зрабіў. Ну нічога. Як толькі мы знойдзем чалавека, мы спрабуем выбрацца з тартару, для гэтага нам патрэбны тэлепорт. І з гэтым тэлепортам зараз тэургіі, можа, і скончым бойку. У нас засталося 3-4 дні, можа менш, да поўнага месяца. І тут ужо пойдзе сюжэт і бойка з босам. Это будзе адзін з апошніх босаў у гульне. А вось, у нас по сюжэтах развіваецца зараз канфлікт з групоўкай Стрэга. Это групоўка людзей, якія жадаюць пакінуць цёмную гадзіну. Вось зараз мы знаходзімся ў цёмнай гадзіне, гэта гадзіна паміж двумя днямі, у які з'яўляецца гэты тартар. Мы жадаем перамагчы тартар і знішчыць само яго існаванне, каб ён спыніўся з'яўляцца. А вось гэтыя хлопцы, блин, я ўжо... я пропушчу гэтую дверманат сёння. Ну, не сёння, на гэтым паверсе, бо я только што застаўся без 4-го персонажа. Вось, у нас зараз назрэў гэты канфлікт. О, і вось чалавек. Вітаю, Санвал. У нас назрэў канфлікт з групоўкай Стрэга, і яны жадаюць пакінуць цёмную гадзіну. Мы же жадаем яе знішчыць. Тут бачны відавочны канфлікт паміж намі. Вось. Але за імі стаіць нейкая яшчэ матывацыя. Я так разумею, у мяне ёсць меркаванне, што яны памруць, калі гэта цёмная... Не толькі проста яны жадаюць пакінуць, таму што яны злодзеі, а яшчэ з-за таго, што яны могуць памерці пасля таго, як гэта цёмная гадзіна знікне. Бо яны, у адрозненне ад нас, ім гэтыя персоны далі супраць іх жадання. Якім чынам, я не ведаю. Але нешта ў выніку эксперыментаў яны іх атрымалі. Так. Давайте попробуем ветер. Не атрымалася. Тэургіі давайте будем. Адразу вяртаемся сабе ўсю тэургію картачкай. Let's be on our way. There's a treasure chest. What should we... Hey, doesn't that chest look... I won't miss my chance. Мне падаецца, слабасці да льда ні ў кого няма, так? Ну, выбору няма, давайте ўсё ж такі атаку па ўсім правядзем льдом. А вось зараз капялюшніку вынесе проста ўсё. Просто жесть. Гэта нават не сур'ёзна. Ён быў не настолькі моцны, але ў пэўны момант нешта змянілася. Мне падаецца, гэта яго новы малоток. Усё. Я думаю, што малоток дадае толькі эмоцыі літаральна атакі з рукі. Нічого, ані без... ніяк не звязана з гэтым з магчымасцямі. Не ідзем, пачакайце, мы прапусцілі чалавека. Дзе ён там?
Мы литерально пропустили человека по дорозе. Зараз, где он тут был? Такі собі ратовальник. It seems like we've checked everything on this floor. We're making progress. Let's head to the next. А ось і чоловік. Yes. Отправляюся каля... Блін, у мене був вибір. У мене був вибір одразу відправитися з цим чоловіком униз. Кармару, коли ласка, проведи чоловіка вниз. Yes. Так, это были все люди у Тартара. Зараз засталося тільки самим знайти вихід. Я мог би вертатися зараз, але я зробив помилку. Поспішався. We're doing well. Let's keep up the pace. Так, моцний ворог. Поспробуємо обійти його, не будемо змагатися. Place kind of looks like А, going ось і to телепорт. tomb for a mummy. At least the mummy's already dead. Але ж ми амаль каля самого конца гэтай локації. У сенсі не локації, а гэтага регіону. Давайте все ж таки доб'ємо. Тут літерально може поверх, один-два поверхи засталося. Тільки мені потрібна мана для головного героя. Мгм. Где там было? Это повинно хапить на некоторый час. Oh, there's a treasure chest. Особистый куфр есть. Тень клялась, когда дед меня. Wake the hell up. I'm still setting up. It'll take a little more time. Ага, я навешся до льда. You ready for this? Капелюшник, знищай. We need to force our time. Жесть. Что він робить? All right then, moving on. I'll start preparing the analysis. Ready. It have no effect. This is who I am. Просто треба дочекатися, капелюшник походив, і конець бойки. Falling asleep here. Good job, everyone. Слабості ёсць, няма слабасцяў. Навошта гэта ўсё? All right then. Давайте яшчэ гэта моцнага ворага вынесем. Зноў ты. Як ты мне не падабаешься. This is our test. Here we come. There's no way. Suki can't run. Займає час некаторые яго забіваць. О, Монсаракула. Няхай дапаможа. You ready for this? Greed isn't good on this. Так сабе біць. Хоч чымсьці. Вось тут капелюшник дапамогчы не можа. I have to do this. The enemy's weak to Ветер не працуе. Звычайна такай. Знізіў нашу атаку. Мы атакуем метеоргію. Ён яшчэ і слабы, да і ёсць магчымасць яго можа нават і забіць зараз. Не забілі, але моцная атака была. Агульная атака яшчэ. Я не палічыў. Амаль. Ой, мог бы не атакаваць ужо.
trying. Aragaki-senpai evaded an attack! That's how you do it. All right, Мгм. let's be on our way. There's a treasure chest. What should we do? Это ўсё яшчэ не канец рэгіёна. Але ён павінен быць дзесьці... Можа на паверх, можа на 2 ўверх. А хутчэй за ўсё зараз будзе рэгіён, дзе будзе ахоўнік, калі я правільна разумею, як это працуе. Вось ён, ахоўнік. О, які прыгожанькі. Тут ёсць яшчэ тэлепорт, і адразу пасля гэтага паверха будзе наш канец рэгіёна. Так. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ці выкарыстаць магчымасці... Так, скарыстаемся магчымасці нашага аракула. Няхай яна палепшыць нас перад бойкай. Паехалі. Let's do this. Што это такое ўвогуле? Ён яшчэ і пачынае першы. Nice reflexes, Yukari-chan! Ізаліраваны замак. Аркана імператор. This will do the trick. Чи за ўсё лёд на цябе працаваць не будзе, так? Так, не працуе зусім. We're done for. Разганяем нашага капелюшніка. Зараз ён можа вельмі моцна атакай ўсё і скончыць. Now's the time. Выглядае быццам аніматар з крамы цацак. Ён і ёсць, ён утуль збег. Sorry about that. I'm still setting up. Так, It'll take a little more time. я адразу праверу, можа, нешта по тыпу маланкі, нешта такое. Элемент. Не, блакуе маланку. Капелюшнік, хутчэй за ўсё ты будзеш асноўным. One more! This is who I am. Давай. Ice doesn't seem Нормальная to have атака, але гэта не слабасць. Якая ж твоя слабасць-то? Давайте барскануем. Няма слабасцяў, ёсць толькі увогуле ігнарую ўсю магію. Адзінае, чым можна атакаваць, гэта фізічнымі атакамі. Добра, шукаем фізічныя атакі. Можа, атрымаецца атруціць яго. Не атрымалася. Were you trying to hit me? You dodged the attack! Nice one! Shall I move to strike? Go for it. Professor Lega. Теоргію за капелюшником. Арагакі його ім'я. Або молоток. Me handle this. It's not over. Out of my sight. Focus. I'll go with. Будем працягваць атакаваць атручанай стралою, можа атрымаецца яго атруціць, хоць штосьці карыснае зробім. Ён шукае нашай слабасці. What's the plan here? Лячэння няма, так? Молоток? Так, молоток. У нас ёсць у камандзе капелюшнікі, ён атрымаў молоток і пачаў выносіць проста ўсё, што на ёсць навокал. Яму ніхто не патрэбны, ён проста фігачыць. serious. But the arrows are Ваншотіць усё. Той сам молоток, так. pull the trigger. That helps. Didn't ask for this. Так, Цмок, зразумела чаму. Калі ты працуеш аніматарам у краме з цацкамі, ты вельмі хутка перастаеш верыць у магію. Мараль, чалавечнасць ды іншае. Так, так. Мы амаль гэтага аніматара і завалілі, вось ён. That's a win for the Прыйшоў. team. Good job, everyone. Камень пентаграм? Я атрымаў новы...
Я могу зараз новую персону рабіць. Не вельмі патрэбна. Працягнем зараз. Мне падаецца, гэта будзе апошні паверх. Літаральна наступны павінен быць ужо канцом гэтага рэгіёна. That's one damn fancy chest. І хочется послать дзяцей у тартары. Што гэта за кап'ё? Кап'ё малому падыходзіць. Так, яно. Угу, яшчэ і дзвер. Я же могу забіць на яе, так? Яна застанецца тут. Мы можам зараз не падымацца, не ісці ў гэты калідор манат. Адразу ісці, вось он, канец рэгіёна. Тут павінен быць стары дакумент з лабараторыі. Так, я меў, у канцы канцоў я ўсё яшчэ я меў рацыю. Гэтыя цені, яны не проста прыйшлі з ніадкуль. Яны былі народжаны самімі людзьмі. Калі моя тэорыя правільная, збор ценяў будзе значыць, далей скончваецца. Цені народжаны самімі людзьмі. Яны былі зроблены ў лабараторыі, альбо людзі па тыпу усе людзі навокал іх ствараюць. Як гэта працуе? Спатрэбіцца яшчэ больш інфармацыя. Гэта дакументы з лабараторыі, якая знаходзілася на месцы Тартара 10 гадоў таму, і яна выбухнула. Тартар атрымаўся на месцы вось у момант выбуха. Далей мы не пройдзем, таму можна сыходзіць нарэшце. Так, мы можам пааб'ядноўваць персоны. Зараз гэта самы момант, бо у нас ёсць картка, якая падмацоўвае аб'ядноўванне персон. Accepting a request? Most excellent. Let's hear Дакумент the прынеслі result. нам далі грошыкаў, яшчэ I руды. will await a report of Дыктартар гэта сапраўднае месца ў сусвеце, не іншы сусвет. Гэта адразу гэта змянённая праз, скажем так, ёсць была лабараторыя, не было цёмнай гадзіны, не было тартару. Выбухнула лабараторыя, здвінуўся гадзіннік, сышоў, з'ехаў з глузду, ляснуўся, з'явілася дадатковая гадзіна, з'явіўся тартар на месцы лабараторыі, прыкладна так. Гэта месца хутчэй змянённая рэальнасць. Месца змянёнай рэальнасці, і цёмная гадзіна гэта таксама час змянёнай рэальнасці, які заходзіць на тэрыторыю мар, то бок гэта пасярэдзіне міжду сусветам ідэй і рэальным сусветам. Вельмі падыходзячае месца пабудаваць школу, так. Каб вы разумелі, лабараторыя і школа былі разам, як адзін будынак. І калі выбухнуў тартар, зараз лабараторыя не засталося, а тартар стаіць на тым месцы, дзе зараз знаходзіцца школа. Яна ператвараецца. І тут тартар з часам звязаны, так? Will you register it to the compendium? All registered. Так, зарегістравалі персоны наши. Fusion. Можна аб'яднаць наши персоны, якія нізкіх узроўняў. This persona is powerful. Ух, якіх ліст прыгожы. Не, я не жадаю себе такое. This persona is powerful. Смерть. Бледны гэтай самы цаднік. What do you wish to inherit? Цемра і так у яго ёсць. Контратаку It давайте будем. appears it will receive a good A new power emerges. Мы зараз, для тых, хто не ведае, што адбываецца, мы бярэм мы карыстаемся нашымі персонамі, якія мы можам збіраць. Гэта наша асабістасць як галоўнага героя. Усе астатнія маюць толькі адну персону. Але ж мы можам збіраць іх, браць розныя. Нам адразу падходзяць усе. І ёсць механіка ў гульне, якая
Вы звычайна ў звычайнай гульні вы падвышаеце, вось у вас ёсць персанаж і вы мацуеце яго на працягу ўсёй гульні. Тут жа у нас ёсць персанаж наш, але яго моц залежыць ад таго, якая ў яго зараз персона. І персону, каб мацаваць, нам карысней іх аб'ядноўваць і рабіць новае. Таму затрымлівацца на адной і той же, нават калі яна нам вельмі падабаецца, нам нельга. Мы такім чынам будзем пакраху астанецца ўсё мацней. Нешта можа выкінуць гэтую... А, не, нормально. Вось так аб'яднуем. Please choose what skills to inherit. Лячыць. І вось гэта. It appears it will receive a It's finally time. Гэта не гадзіна. Дакладна. Ці гуляў я ў 8-ю фіналку, пачынаў, але не скончыў. Я спыніўся дзесьці ў пачатку. Гэта было так даўно, што я нават і не скажу. Можна сказаць, што не гуляў. Для мяне, калі я запушчу, я буду такі... Я дакладна бачыў гэтую гульню. Нам зараз вельмі карысна браць персон, бо мы падабралі зараз новых... Карацей, ёсць картачкі. Пакуль мы хадзілі па тартару, мы збіралі карткі яшчэ аркан. І адна з аркан падвышае моц усіх персон, якіх мы зараз будзем мацаваць. Нам вельмі карысна канкрэтна ў гэты момант гэта зрабіць. Адкласці я гэта не вельмі магу. take all the time you need to consider. You can't control this one. Яна ўжо настолькі моцная, што мы нават кантраляваць іх не будзе. Мы абраныя, а у нас змяншаецца шмат прывідаў. Прыкладна так. Наша аркана, усіх кожнага персонажа тут ёсць свая аркана, якая апісвае іх характар. Наша жа аркана — гэта дурань. І асабістасць гэтай арканы ў тым, што мы пустое месца. Пустое месца, якое можна заняць чымсьці. Гэта і адлюстроўваецца ў атрыманні розных персон. У нас няма сваёй асабістай персоны, але ёсць адразу ўсе. Вось так This абінаем. would be a what do you wish to inherit? Няхай будзе... Вось гэта. Крыт. Яшчэ яго няхай It будзе. seems no new power. Well then, shall we begin? Вітарадемія. Але ж дурань у картах Таро — гэта пазітыўная рэч. То бок дурань — гэта і ёсць той чалавек, якому робяць прадказання альбо распавядаюць гісторыю. Гэта чалавек, перад якім ляжыць усё, усе бясконцыя магчымасці перад ім. Так, трошкі мы пааб'ядноўвалі. Ці варта яшчэ працягваць? Мне падаецца, не. Ганеша неблага, але гэта 51 ўзровень, мы такое не пацягнем ужо. Very well. Цмок, аркана перакладаецца як таямніца. Наша таямніца дурань? Гучыць не вельмі добра, лепш захаваць гэта ў тайне. We look for Мы жа дурань, у нас атрымліваецца гэта не вельмі ўдала. Так, ідэальна. Мы скончылі стартарам, зараз я буду з яго выходзіць. Мы прабілі да максімальнага паверха, да якога толькі магчыма было дайсці. Oh, hello. Так, я жадаю спыніцца на сёння. У нас засталося 3 дні да боса, і мы зараз пойдзем на боса. Я толькі невялічкі перапынак. Я вяртаюсь да вас літаральна праз хвіліначку. Мы падслухоўваем нейкую размову яшчэ. Я на гэтым моменце пакуль пакіну вас. Зараз буду.
Я вяртаўся. 3 дні. І хутчэй ўсё зараз на нас накідаюць сюжэту. Гэта самыя вострыя моманты, калі распавядаецца сюжэт. Зараз я тут пакрыху хуценька распавяду расклад, які у нас у нашых галоўных герояў ідзе. Нагадваю, што ў нас ёсць канфлікт з групоўкай Стрэга. У гэтай групоўцы ўсяго 3 чалавекі. 2 з іх зараз вольныя і ходзяць па вуліцах і забіваюць людзей па свайму жаданню. Уначы, у цёмную гадзіну, калі іх ніхто не можа спыніць, таму што ў гэты момант усе астатнія людзі знаходзяцца альбо ў трунах, альбо не будуць памятаць, што адбылося. Уся электроніка не працуе, такім чынам няма магчымасці запісаць тое, што яны робяць у гэтую гадзіну. Вось. Гэтая групоўка, адзін з чалавек з этой групоўкі зараз знаходзіцца ў шпіталю, пад нашым даглядам. Такім чынам яна не можа нам пашкодзіць аніяк. У папярэднюю поўню яна спрабавала спыніць усе нашы аперацыі, тое, як мы называем нашыя паходы ў Тартар. У яе не атрымалася не вельмі. І адзін з іх паўголы Ісус. Хутчэй за ўсё, ён як галоўны ў іх групоўцы. А уся групоўка Стрэга, усе 3 чалавекі атрымалі свае персоны супраць свайго жадання. І ў іх, я так разумею, ва ўсіх 3 ёсць пагроза таго, што іх персона іх заб'е. Так. Нічого карыснага. Яна гаворыць, што ён чуе дзіўныя галасы. Вось проста размова паміж дзяўчынкамі ў школе. Чым бліжэй да поўні, тым бліжэй набліжаецца гэтая вялікая цень. І гэтая вялікая цень захапляе ўсё больш людзей. Людзі, якіх забілі падчас цёмнай гадзіны, яны у рэальнасці страчваюць свой як быццам бы душу, яны застаюцца як зомбі. Просто людзі называюць гэта сіндромам апатыі, то бок яны абсалютна не рэагуюць амаль ні на што. Дзяўчынка гаворыць, што у школе ходзяць чуткі, што гэта прывіды, але там мы ведаем, што гэта ніяк не звязана з прывідамі. Гісторыя. Галоўна не заснуць. Можна пайсці з Юкары. Так, 4-й ўзровень з ёй, з гэтым хлопцам 4-й, з гэтым я ўвогуле час бавіць не вельмі жадаю. Пайшлі з Юкары. Зайшлі ў кафе па дарозе. Але адносіны з ёй пакуль не падвысіцца, і таму мы проста прапускаем гэта. Так, 3 дні, вечар. Давайте бавіць час... Як справы з Арагакі? Ось, статы, дзе ён? Арагакі. Так, мне падаецца, мы можам яшчэ падмацаваць яго. Давайте будзем, бо ён настолькі моцны, што гэта ўжо нават не смешна. Зробім яго яшчэ мацней. Ага, ён не атрымае... Давайте просто адносіны. Можа ім па-іншаму трэба час пабавіць. Давайте тады, можа, з Карамару час пабавім лепей.
Ці гэта The Elder Scrolls 5? Не, гэта Fallout 1. Почухаем Карамару. Счастливый собака. Что ты мне принес? Я не вельмі упэўнены, Рэгана, але часам твае смайлы мне не паказваюцца. Я разумею, якія яны павінны быць, але чамусьці мне іх не бачна. Я не ведаю, што я раблю не так. Можа, гэта моя чатка ў адмінкі зараз. Такая. Так. Зноў дзень, зноў можна пабавіць час з кімсьці. 2 дні засталося. Фука, давай з тобой час паваем. Яна зараз зноў чымсьці накорміць мяне. Sorry for taking so long. I wanted to buy something to use as a secret ingredient in my cooking. Яна трэніруецца ў гатоўкі, і мы ёй трохі дапамагаем у гэтым. У асноўным, як гэтай самая марская свінка. Спрабуем усё, што яна дае. But I couldn't really decide, and I wasn't sure how to use whatever I'd buy. Yes, you're right. I haven't even gotten the basics down yet. I'm getting way too ahead of myself. First thing I need to do is find something that I can actually make. I'm still having a lot of trouble getting things right, but I can't give up yet. Not after all your support. Гэта дадатак да браўзера 7TV NDD модзе, і здаецца, тут і можна і на канале накідаць сваіх. У Богемы Headhunter дадаў. А, добра, я не ведаў пра гэта It's not ўвогуле. like I have any other redeeming qualities. Я паспрабую нешта такое дадаць сабе. No, that's not true at all. I mean, everyone. And beyond that, I think you all have something that you're good at. Not me. I mean, I guess I'm sort of good with machines, but that's it. It's honestly not worth mentioning. I just happen to like them. It's not exactly something worth boasting about. When I was little, I remember my dad's hobby. Яна was ўзгадвае тое, complicated што sound яна спрабуе навучыцца гатаваць, каб дапамагчы камандзе, але і таксама яна яшчэ і ўзгадвае тое, што я нічога не ўмею, насамрэч. Вось вы ўсе такія крутыя, а я нічога не магу. Насамрэч, яе самы моцны бок гэта тое, што яна ачмурэнны навігатар, яшчэ яна добра ладзіць з камп'ютарамі. Вось, але яна гэта за моц не лічыць, што яе памылка, насамрэч. Яшчэ 1000 адпраўляецца на The Sims. Дзякуй, Рэгана. He'd fix things like broken amplifiers or headphones that only played sound on one Яе side. тата шмат працаваў з электронікай, і яна трохі I've набралася always ад loved яго. watching him work with things Їй like падабалася заўсёды вазіцца з тэхнікай. That's probably why I was drawn to working with machines in the first place. But I don't think that would be very useful to repay everyone's kindness. Яна яшчэ не настолькі чаканутая, як астатнія. Трошечкі Plus, так, if we do яна ever have хоць... any technical Яна, needs, then пасля find Карамару, me. яна I've самая always got адэкватная. Kirijo Group's support. Not to mention that I'm kind of embarrassed about it all. I mean, it's not a very feminine hobby. Later. Thank you. I sure seem to talk about my problems a lot, huh? Яна вельмі недооцэньвае свае магчымасці з камп'ютарамі. Яна там ужо шмат чаго нарабіла для нашай каманды і даведалася інфармацыі I feel like this stopped раней. me from being so negative. І яшчэ 1000 адпраўляецца на Гаррі Поттер і філасофскі камень.
Я зараз не вельмі магу пабачыць, хто знаходзіцца ў топе, але ў мяне зараз падрыхтавана The Sims і Гаррі Поттер дакладна, і штосьці яшчэ. Штосьці, што было блізка, нават у мяне не будзе праблема ўсталяваць у любы момант. Таму амаль увесь топ у мяне зараз падрыхтаваны, мы можам любой пераможца на гэтым тыдню у нас дакладна павінна быць усё добра. Адзінае, што мяне бентажыць, я не паспрабаваў The Sims, я усталяваў, але не паспрабаваў запусціць. Гэта моя памылка. Трэба паспрабаваць запусціць і паглядзець, як яно яшчэ будзе з захопам. So much. Спадзяюся, праблем не будзе. Oh, welcome. Так, 2 дні засталося. Кен? Давай с тобой сейчас попаем, что ли? DVD-ники поглядеть. Давай поглядим. They recommended this at the store when I said I was looking for a movie with a cool, hard-boiled main character. But so far, he just seems like a reckless old man to me. He even fell for that woman's lies. Do people really think this guy is cool? Oh, that's right. We are only halfway through the movie. He's surrounded by gangsters again! Wow, he was so cool! He actually knew it was a lie the whole time, and he was just pretending to be tricked. His signature phrase was so good, too! І ще 500 на за Invincible. Блін, мені Can't be a цікаво, на detective without яким місці smarts, зараз and you've got Invincible. no right being a detective without a heart. Зараз я полепшу трохи собі показ стрима, але він вже уповз кудись уверх. Спіс я маю на увазі. Это 6. Угу. Добра. Сёння просто на яго даволі шмат закінулі, мне падавалася, што ён павінен быць нават вышэй. Дайце я праверу, ці ўсё добра працуе з галасавалкай. Выглядае так, павінна ўсё працаваць. Let's watch the other ones together when you have time. І яшчэ 500 на за Invincible. У курцы і шортах, хто малога апранаў. Я нагадваю, ён сірата. Ніхто яго не апранаў, ён сам. Колькасць людзей з сіндромам апатыі павялічваецца. Поўня будзе заўтра. У нас літаральна застаўся апошні дзень. Pay close attention, all right? Ага, і экзамены яшчэ праз 10 дзён пачнуцца, але мы нічога з гэтым ужо зрабіць не можам. У нас максімальныя акадэмікі, нам не патрэбна нават рыхтавацца да іх. І яшчэ 1000 на за Invincible. Не падаецца, ён яшчэ... ўжо 10 000, ні халера сабе. Як паўзе ўверх. І яшчэ 100. Ну што, працягваем падвышаць адносіны з Юкары. Альбо. Хвіліночку. З ёй ужо 4-й ўзровень. З Фукай 4-й. На Гаррі Поттера яшчэ 100 адпраўляецца ад Юкамас. Мне падаецца, больш не будзе. Ну і добра. Ідзем назад. Я зусім забыўся. Маленькая дзяўчынка. Мне падаецца, з ёй у нас вельмі высокія адносіны, ці не? Вось яна. Social Link. З кім у нас самыя найвышшыя адносіны? Не тое, каб насамрэч. 6.
Давайте з ёй будем падушаць адносіны. Зараз спіс такі даўгі, што пакуль дачакаешся верхніх, забудзешся, што чакаў. Гэта адзіны мінус у гэтым длінным спісе, але ж у мяне было жаданне адразу зрабіць, каб усіх было бачна. Ёсць і плюсы і мінусы ў гэтым, на жаль. Бо я жадаю, каб вы бачылі заўсёды, трэба, щоб спіс бот казаў. Праблема ў спісе, які бот кажа, па-першае, ён не ўлезе. Нават бягучы спіс, ён не ўлезе ў бот у одно паведамленне, то бок трэба шмат паведамленняў. Дадатковы мінус у гэтым, тое, што гэта разарве чат. То бок гэта літаральна заспаміць увесь чатку, вы не ўбачыце ўсіх паведамленняў. Першыя 3? Магчыма, калі з абмежаваннем, так. Ну, то бок, першы можа 10 пазіцый бот можа сказаць. Ну так, можа з абмежаваннем мае сэнс, так. Абавім трошки часу з мака. Але, на жаль, у нас недастаткова, каб мы падвысілі зараз адносіны. Ну так, можа, мае сэнс зарабіць для некалькі пазіцый толькі у спісе. Усе будуць падрыхтоўвацца да заўтрашняга дня, таму ніхто нікуды не пойдзе, у сэнсе ніхто не пойдзе ў тартар. А мы і не збіраліся, што добра. Можна зрабіць аўтаматычнае дапамаганне на Google Дыск, я вось не знаю, есть ли такое. У сэнсе, каб спіс паказваўся 10, а тыпу выкідваўся ў Google Дыск, і можна было па спасылцы убачыць. У мяне была такая думка. Там трошечки, там магчыма гэта, тэарэтычна гэта магчыма зрабіць. Але я не жадаю вельмі Дзякуй вялікі. Коці Коіс. Дзякуй вялікі, што дадаешся да супоўкі. Так. Шпінат. Далей. Нам больш маны патрэбна ўсё яшчэ. Была такая думка, ёсць толькі, скажем так, у мэтах бяспекі я бы, можа бы, гэтага бота не падчапляў да сваіх нейкіх Google аккаунтаў. І трэба вельмі асторожна з гэтым быць. Вось. Але гэта я яшчэ не ўпэўнены. Я думаў, наконт гэтага не развіваў гэтую думку далей. Гэта дадасць яшчэ адзін слой да ўсёй сістэмы, а я жадаю яе пакінуць максімальна просты. 5 лепш будзе. Ну вось, можа на гэтым і зраблю. Бо я ўжо рабіў. Я маль зрабіў, я адправіў і зразумеў, што памер каманды, ну, яно выглядае не так, яно ўжо было зроблена. Я літаральна выдалю. Асобны аккаунт завесці, так. Таксама было як варыянт. Так. Давайте пабавім час з капялюшнікам нашым. Магчыма, ён атрымае новую магчымасць. Ідэальна. Гэта таго, чаго я ожидаў. На чым бот? На C#. То бок падключыцца можна да чаго заўгодна, але ж тут хутчэй пытанне бяспекі. Я і зараз лічу, што ён не вельмі бяспечна напісаны. Ось, але я яго напісаў літаральна за колькі, можа, гадзіны за 3. Yeah, it's all you. I'll handle the first one. The taste is pretty good. Although I guess we did use good shrimp. You've gotten a lot better too. You're more comfortable with the knife and fryer now. All you gotta do now is keep practicing. Гарно, я бы так не смог зрабіць, таму выкарыстоўваю стрімер-бот. Гэта і ёсць стрімер-бот, але я яго ўставіў код. Там ёсць магчымасць дадаваць C#-аўскія свае варыянты. То бок ён робіць большую частку працы, ён робіць усе падключэнні, я проста выкарыстоўваю яго API. Get the basics down and just find the right way to cook the stuff you have. That's all. Арыгана, чаму рудая не звернецца да бацькі, мо чорнага капелюшка можна вылікаваць, а то ў школу яго хацела вярнуць, а калі яго
калі яго умоў бальнічку трэба. Гэта добрае пытанне. У мяне ёсць меркаванне, што капялюшнік сам не пажадае звяртацца да Кіріджа груп. У мяне падаецца, тут ёсць нейкі канфлікт, пра які нам ніхто не распавядае паміж Кіріджа груп і самой камандай. We're like a stubborn old man. A long time ago, I used to work part-time at a restaurant. Там можна выкарыстаць код, калі трэба. Так, я яго і выкарыстоўваю. То бок, ну, там ёсць магчымасць дадаваць свой асабісты код. Вось так і яно і зроблена. Праз стрімербот плюс яшчэ асабісты код. Бо гатовага рашэння не існуе на тое, што я жадаў зрабіць. Ды і мне прасцей проста напісаць ужо. Калі я ведаю, чаго жадаю. When I think back on it now, it wasn't really a bad experience. Паведамленне ставяць вічоўскія праз іх інтэрфейс. Якія дакладна? Пра якія паведамлення гаворка? He always used to say, learning to cook is the first step to supporting yourself. Там можна іх адлаўліваць, калі ты гэта маеш на ўвазе. But not only that. If I didn't know how to do it myself, I wouldn't be teaching you like I am right now. I ain't gonna teach you every little thing. У Рагайкі быў вельмі такі жорсткі настаўнік, які вучыў яго гатоўкі. I can at least be here to show you how it's done. It gives me something to do too. Яму падабаецца дзяліцца з намі гэтымі ведамі. Ён атрымлівае новую характарыстыку. У пачатку бойкі усім кампаньёнам падвышае статы. Гэта цудоўна. Oh, right. Let's eat up and then put everything away. I'm gonna give some to Cora. I got Дзяўчо бы падзяліўся. Ну, яна галодная там ходзіць. Гэтыя сардэчкі. Я алёрцы, калі што яны ўсе зроблены проста самім твічом. Гэта не праз стрімербот. You got a problem? Так, сёння поўня. Дзіўна, Фарос не з'явіўся ў апошні дзень. Ён звычайна з'яўляецца апошнюю ноч перад гэтым. Трэба застацца дома і прытрымаць сваю энергію. Адразу кідаюць нас у цёмную гадзіну, праходзіць увесь дзень. Зараз Фука шукае, дзе знаходзіцца гэты дзень. Я знайшла цэль. Яна знаходзіцца на станцыі Іватодай. Які босс 10? Гэта будзе 10-я цень. Засталося толькі крыху. Калі яны сапраўды з'яўляюцца па адной адразу, we don't need two at once again. Яна бянтэжыцца, што мы можам атрымаць яшчэ дзве замест адной. Насамрэч, гэта ніколі не было праблемай, калі яны удваіх з'яўляліся, але зараз яны ідуць па адной чамусьці. Што калі мегабосс гэта Фарос? У сэнсе, што гэта даволі верагодна. Я не ведаю ўвогуле, нам ніхто не гаворыць, як гэта ўсё працуе. Мне падаецца, яшчэ пакінута гэта на апошні момант. Фука адчувае, што там дзве цені. Сёння будзе дзве. Яна проста пажартавала наконт двух і ўжо усё пайшло ў гэта. Дзе Шинджі? Дакладна, а дзе ён? Ён папярэдзіў мяне, што ён далучыцца до нас пазней. Але ён не сказаў чаму.
Халера. Always played by his own rules. Ён заўсёды гуляў па сваіх правілах. Трэба нам яшчэ пачакаць. I'm sure it's fine. Я ўпэўнены, што He's ўсё ў coming later, парадку. right? Ён жа сказаў, што прыйдзе пазней, так? Yeah, that's already better than a certain someone who didn't show last time. Так, гэта ўжо лепей, чым нехта, хто не з'явіўся ў папярэдні раз. У папярэдні раз Джунпэй не з'явіўся, таму што яго захапілі ў закладнікі. Ён не адсутнічаў на аперацыі. Hey, come on, that wasn't my fault. Don't worry, I'm totally ready to go this time. See? Бачиш, я гатова ісці ў гэты раз. Яна яму узгадывае той выпадак. Amada-kun isn't here either. Амада таксама не тут. Чакайце, Амада. А, гэта Кен Амада. Я ўсё чамусьці падаецца, што Амада гэта дзяўчынка нейкая, але Кен гэта хлопчык маленькі. Hey, Junpei, go get him. Hey, That'll be Junpei, your сходи за punishment им. for last time. Это твоё наказанне за папярэдні раз. Punishment? What is this, Наказание? kindergarten? Мы што, у дзіцячым садочку? Well, I guess it is a kid's bedtime. Мне падаецца, што гэта ўжо час для дзяцей ісці спаць. All right, we've got 2 targets. Так, this у гэты time. раз у нас ёсць дзве Let's get цэлі. moving. We'll Ідзем. decide on our team formation once we get there. Давайте вырашым, хто нашу групу, калі прыйдзем ужо туды. Let's go. Мы ўжо каля станцыі. Што? Look, there they are. Яны ўжо іх бачаць. Яны звычайна That's the route хаваюцца we дзесьці. always take to school. We've gotta protect it. It's almost like they're waiting for us. Такое адчуванне, што яны чакалі нас. By the way, where's Amada? Так, ідзе Амада. He wasn't in his room, so... Ён не быў у сваім пакоі, так што хто ведае. У сэнсе, блін, Shinji's late too. і Шэнджі спазняецца. We should probably Нам hurry. трэба спяшацца. I think they're about to make their move. Мне падаецца, яны гатовы напасці. Then we have no choice. У нас няма выбару. Let's organize a team from the members. Давайте of the падрыхтуем каманду з тых, хто у нас ёсць зараз. house. Once we're set, we'll move in. Калі мы будзем гатовыя, мы пойдзем. Так, але нам ценяў не паказалі, мне было цікава, як яны выглядаюць. Так, добра, хто у нас пойдзе? Зараз прыбярэм усіх, падумаем. Кена няма, нашага капелюшніка самага моцнага таксама. На фізічныя атакі у нас будзе Айгіс. Юкары будзе нашым лячэннем. Але Айгіс можа рабіць з лёгкую лячэнне. Далей застаецца толькі абраць, хто будзе... Нам патрэбны нейкі элемент. Міцуру будзе добра. Мы нешта нечаканае будзем. Магчыма. Міцуру дасці нам толькі лёд. Літаральна гэта адзіная яе... Я маю рацыю зараз. Толькі лёд яна можа здаць. Так. І фізічную атаку, якая не вельмі патрэбна ў гэтым выпадку, калі мы бярэм з сабой Айгіс. Карамару дасці нам толькі цемру. Што яшчэ? Характарыстыка. Не вельмі дапаможа. Джунпэй дае шмат фізічных атак, але ён зараз трохі ззаду па-за ўсімі астатнімі. Яго самы нізкі ўзровень. Я бы нават яго толькі за гэтага зараз не браў. Бо мы нешта Джунпэй не шанцуе, ён заўсёды ў нас неяк закінуты застаецца. Давайте возьмем Міцуру. У яе высокі ўзровень і падвышае крытычная верагоднасць крыта. Ідэальна будзе ў камбінацыі з фізічнымі атакамі. Возьмем яе. Усё як і ў гісторыі Джунпэй самы слабый. Я бачыў білды, як народ збіраў у Джунпэю вельмі мощныя крыты. Калі развіваць яго адносіны і браць яму падыходзячыя прадметы, ён будзе самым монстрам па крытам. Нейкіх оргій для Джунпэя, усе оргіі прапусціць. Так, каманда гатовая. Каманда дзяўчынак сёння будзе. Ну, мы гатовыя. Yes. Давайте-ка захаваюся яшчэ перад гэтым, пакуль ёсць магчымасць. Yes. Ці ў мяне ўсё добра? Зараз яшчэ раз правяраем. Так, маны хапае. Ну, мана, яна ўсё
Верталась після Тартару. Standing by to provide support. Be careful out there. Окей, добре. Дві. А є, що яны за тені? Які їх аркани? Які дивні. Arcana Фортуна. is gone? Зникла. Ага, то бок тая як сфінкс альбо нешта такое, гэта фортуна. Гэта дзяўчына, гэта аркана моцы. There's no way to attack it now. You'll have to defeat the strength arcana first. Спачатку моц. Окей. I'm still setting up. Я думаю, што мы не ведаем нічога пра яе. Спрабуем атруту адразу. Ага, резіст да фізічнай атакі. Activating. Не вельмі ўдала. Palladium. Яна адлюстроўвае фізічную атаку гэтую. What next? There's that. Не трапілі нават. What's the plan here? Head this away. Пакуль што нічога карыснага мы не знайшлі. Коло фортуны. Што? Рулетка? Што за халера? Аркана фортуна. Добра, яна падмацавала сябе. It looks like wherever it stops, it will activate a different effect. Угу. Випадковий ефект буде кожен раз. Red hurts and blue helps. Allies and enemies. Ага, фортуна працуе на ўсіх, як на ворагаў, так і на сяброў. То бок яна літаральна будзе дапамагаць і нам, і ворагу. Where it stops is random, and I can't predict it. But either way, be careful. What the heck just happened? Спрабуем. Яшчэ шукаем слабасць. Трэба было выкарыстаць аракула. Я не падумаў. Did I see Давайте that зараз. enemy? Праскануем. Няма слабасцяў. Няма чаго шукаць. I've already scanned this. Што я магу тады зрабіць? Абарону падвышу ўсёй каманды. Pull the trigger. Thank you very much. Shall I move to strike? Go for it! Athaleia! Блин, ну її здоров'я просто до холери. Ау! Потому что критом-то. Arcana seems confident in its power. Don't be fooled by its appearance. Нема сенсу. Але ёсць верагодна, што мы можам накласці статус на яе. Труты. Будзем спрабаваць біць праз гэта. Распуста то азартная гульня. Яны яшчэ не паўнагадовыя. I'll show you my power. Складанае жыццё падлеткаў. З ценямі змагацца, па тартару вошкацца. In this situation, Вось гэта. На аднаго ворага. Мы доўга так яе будзем прабіваць? Яе колькасць здароўя просто дурная. It hurts. Яны з узрослымі прыйшлі. Так там гэты прадседатель кудысьці пайшоў, лерагуе да куды. Самы дарослы сярод іх, мне падаецца, Карамару. Ага, зноў. І што гэта будзе? 300? aberration Ага. unsustainable. Для мяне 300 гэта значна больш балюча, чым для ворага. An attack left to fate, targeting both friend and foe. Балюча як. Лячыць. Лячыць усіх адразу, бо мы зараз Юкарію страцілі. Thank you for your support. Here, G, it is time. I think I can use it now.
Яшчэ падлячыць лідара. Appreciate it. I've already scanned this one. Як же дрэнна. Трэба вяртаць Юкары і потым выкарыстоўваць. Крэлска, не забей кагосьці яшчэ. І яшчэ раз, так? Поло сваё. Зараз мы можам проста ад'ехаць усе. Калі не пашанцую. Падвышае абарону ўсіх. А не, наадварот, зніжае абарону. Усіх. І ворагаў, і саюзнікаў. Anna possesses immense fortitude. I'll go with. Так, падняць. Оп. Thanks. Паехалі ты Ургіяй. Самы момант. Ready to engage. Orgia activated. Яны прайшлі тэст на ўнутраны ўзрост. Ну і гэта вядома. Якая ты прынцэса, якой у тебе ўзрост? Have to do this. Аракул, калі ласка. Калі пашанцуе на нас палечыць яшчэ. Assault. Альбо падвысіць усе статы. Гэта таксама неблага. Thank you very much. Ты Ургія. Take that! One last touch! Добра. Гэта ўжо нармальная атака такая была. Нам пашанцавала, яна атакавала Айгес, якая проста адлюстравала атаку назад. Найлепшая дыснавіцкая прынцэса Локі. Угу. This is your chance. О, мы можам атакаваць. Цудоўна. Нармальна так уже пайшло, але гэта толькі з-за таго, што Фартуна знізіла абарону ва ўсіх, не толькі ў нас, а яшчэ і ворагам. This will do the trick. Go for it! Professor Leia! Крыт зніжаецца. Што ж выпадзе зараз? Бо мы літаральна зарэжам ад гэтага. Што гэта? Магічная моц усіх падвышаецца. Гэта нам будзе карысна. Больш нам нават, чым ворагу. Бо вораг у асноўным такой фізічнымі атакамі, а слабасць у яго, ну як слабасць, просто няма абароны толькі ад толькі ад магічных атак. Фізічныя атакі ўсе блакуюцца. Pull the trigger. Добра, амаль перамаглі яго. Не яго, а вось толькі гэтую моц. Цікава, што будзе рабіць Фартуна, калі мы пераможам моц. Падвышае крыт. As predicted. What to do? Come! Persona. О, перагрэлася. Over. Heated. Добра. Яна будзе прапусціць свой ход наступны. Гэта адбываецца з ёй пасля таго, як яна выкарыстае сваю тэургію. Тры хады яна атакуе ва ўсю моц, але пасля гэтага ёй патрэбна астудзіцца. Зараз хутчэй за ўсё і памрэ. Так, мінус моц. Што робіць Фартуна?
has been defeated. I can detect Fortune's presence again. Угу, ми можемо її зараз атакувати. Plan now. Але у чим подвох? Нам треба зараз максимально хутко забити її, або що? Мы не ведаем, у чым слабасць яе. Лечыцца ад магіі. Добра, трэба было прасканаваць. Did I scan on this enemy? Электрычнасць альбо фізічная атака. Угу. Давайте You have a skill that can hit a weakness. электрычнасць. Amazing. Фартуна не тое, каб шмат здароўя ў параўнанні з моцу. Агент пропустила свой фон. Do this. Просто працягваем атаку. This will do the trick. How about trick? Коло фортуна, але ж яно не зменіць нічога. Зараз мы амаль у бяспецы. Угу. Магічная моц падвысілася. Яна ўжо на нас накладзена, таму ніякай розніцы не будзе. Ну, наогул на атаку. There's no escape. Nearby. Systems are go. What is optimal? І яшчэ слабасць. I'll get it. Даволі просты босс. Pull the trigger. О, блін, моя памылка, я зараз падлячу яго толькі. Халера. О, яшчэ і тэургія аракула. Think I can use it. Як зараз карыстуемся. I'll hit them where it hurts. Persona! І яшчэ пытанне. Нам абяцала групоўка Стерга. Зараз бутаю. Яны абяцалі нам, што мы сутрэнемся ў наступную поўню. Дзе яны? Дзе іх носіць зараз? Я думаю, зараз у нас будзе канфлікт з імі. Eliminated. Ну, там і сенс, що боси не такі тяжкі. Really bad feeling. Магчыма. You left for. Я просто зараз... Оу, а гэта што? Нічога не здарылася. Huh? Nothing's happening? Чаму? І вось ми перамагаем фортуну. Цікава, а што калі бы выпала не тое? Ну добра. I think I'm getting stronger. Так, трэба... Здымаю ўсе статусы. Цудоўна. Гэта заменім. I have learned a new skill. Чтоб нешта такое... Вось это, позбавимся. Возьмем новое. Good job, everyone. Потом бойка са стрэгам. Магчыма, назіраем. У нас усё яшчэ нагадваю, кудысьці падзеўся Кен і Аргакі. Куды яны падзеліся? Oh man, it's exhausting dealing with two of them at once. Джунпэй, не скардзіся, ты ўвогуле не ўдзельнічаў у бойцы.
The two Стаміўся. claiming to be Strega did not interfere this У time. гэты раз тыя двое са стрэгі не ўмяшаліся ніяк. It's probably because we have their navigator. Магчыма, з-за таго, што у нас іх знаходзіцца іх навігатар. Магчыма, і ў них няма магчымасці быць больш манеўровымі за нас. Ну, то бок Anyway, больш I'm хуткімі glad за нас. everything went well. У любом выпадку, я шчасліва, што ўсё прайшло добра. Still, Aragaki-senpai Але ж never Арагакі ўсё ж showed, такі huh? не з'явіўся. Amada І came Ямада too. таксама. The chairman doesn't seem to be too concerned. He's already headed home. Прадседатель выглядае, быццам бы яго гэта не вельмі бянтэжыць, ён ужо накіраваўся дадому. Yamagishi, do you know where they are? Магіш, ты ведаеш ты, дзе яны? Sorry, I haven't been able to locate Выбачце, them але yet. я не магу зараз іх знайсці. Let's return to the dorm for the time being. Давайте вяртаемся да інтэрнату, пакуль ёсць магчымасць. Часова, то бок зараз. Akihiko, are you listening? Акіхе, ты мяне чуеш? Today is October 4th, right? Што не так з гэтай датай? Yeah, that's right. А? Go on back without me. Ідзіце без мяне. Look for them. Я пойду пашукаю іх. Што не так? Wait, senpai? Це нейкая асабістая дата? I wonder what's up. Akihiko. You came, just like we agreed. Ти прийшов, так як ми і домовилися. Do you know why I called you Чи here? ти відаєш, чому я позвав тебе сюди? You probably have an idea, since you skipped the operation for it. Хоча за все ти розумієш, тому що ти пропустив операцію за этого. 2 years ago today. 2 роки October тому. 4th. That was the day my mom died У here. той день моя мать померла тут. They called it a car accident. Яны назвалі гэта як гэта car accident. Яе збіла машына, але гэта не так. Ну, альбо яна разбілася ў машыне. I saw the whole thing. Я I бачыў saw my ўсё. mom Я бачыў, як мою маці забівалі. You murdered Гэта her. ты яе забіў. Ні халеры сабе. Since then, not one good thing has happened. Just being alive. Пасля is таго torture. нават ніводнай добрай рэчы не здарылася. Нават проста быць жывым ужо само па сабе пакута. And all I get from people is sympathy, no matter where I go. Ядзінае, што атрымліваю ад людзей, гэта sympathy. Як гэта? Зараз мне патрэбны перакладчык. Дзе мой перакладчык? Дапаможы мне. Сімпатыя. Не сімпатыя, не. Спачуванне. What's the point of living like this? Чым сэнс жыць так? I've even thought about killing myself. Я нават думаў забіць сябе. But I wouldn't be able to Але я face не mom гатовы like that. сустрэць маці такім чынам. That's why I vowed to live За- until I за- found за- the killer. You! Гэта тое, чаму я пакляўся скончыць сваю Гэта тое, таму я і пакляўся працягваць жыць, пакуль я не знайду яе забойцу, цябе. I once heard you say you wanted to forget what you did on that day. Я чуў, як ты сказаў, што ты жадаў бы забыць, што адбылося ў гэты дзень. So, when I realized it was a full moon today, I knew I had to confront you. Калі я зразумеў, што сёння будзе поўня, я ведаў, што мне прыйдзецца сустрэцца з табою, супрацьстаяць табе. Mom is with me. Сёння маці са мною. I'll make you remember what you did to her. Не ўпэўніся, каб ты запомніў, што ты зрабіў з ёй. Я збіраюся забіць цябе. Do it. Зрабі гэта. Oh, Дык дробным no one else Бэтмена? is back yet? Максимум ён робін зараз. То бок, ніхто зараз яшчэ не вяртаўся. Man, I wonder why Sonata-san was acting so weird. Something about the date?
Мне цікава, чаму Санада паводзіў сябе так дзіўна? Нешта асабістае з гэтай датай? What's so special about October 4th? October 4th. That's right. I was so focused on the operation that I didn't realize it. І што ты ведаеш? Я была так сканцэнтравана на аперацыі, што я нават забылася. Today is the anniversary of the day Amada's mother was Сёння killed. дзень, калі гадаўчына, калі забілі маці Амады. She was killed? Яе забілі? Yamagishi, I need you to locate Aragaki and Amada immediately. Ямагішы, калі ласка, знайдзі для мяне Арагакі Амады зараз. There's a good chance they'll be together. Хутчэй за ўсё, яны будуць Must have разам. already realized it. Хутчэй за ўсё, Акіхік таксама гэта зразумеў. I'm on it. What's going on? Што адбываецца? Public records say that Amada's mother was killed in an accident. У запісах гаворыцца, што маці Амады была забіта ў гэты дзень. Была забіта па памылцы. То бок, хутчэй за ўсё пра машыну. But in truth, we were the ones Але responsible for it. насамрэч мы былі тымі, хто адказныя за яе смерць. Што? What? It happened 2 years ago when we were hunting down. Это адбылося 2 Shadow гады таму, калі Legends. мы палявалі на цень, якая з'явілася ў горадзе. Aragaki had only just awakened his У Арагакі persona. толькі з'явілася яго персона, і ён страціў кантроль над ёю. We'd been so focused on the shadow we hadn't accounted for any civilians in the area. Мы былі настолькі сканцэнтраваны на цені, што мы нават не палічылі, не глядзелі на ніякіх гражданскіх у зоне. Unfortunately, there was one casualty. Шкада, але была casualty. Перакладчык. Casualty. Пацярпелы. Была одна пацярпелая. It was І гэта Amada's была mother. маці Амады. No way. Are you kidding me? Wait, so to Amada-kun, Aragaki senpai is... I should have considered this when Amada volunteered to join us. It's possible. Мне трэба было гэта палічыць, калі Амада прыяднаўся пажадаў прыяднацца да нас. Магчыма, што ён I found them. Я знайшла іх. They're at Tatsumi Port Яны Island. знаходзяцца на востраве Тацумі. They're together, Яны разам. picking up someone Але else. я адчуваю кагосьці яшчэ. Is it Akihiko? Гэта Кіхіка? Wait, Не, гэта... Чакай, гэта... no. Гэта Стрэга. Frigga. Hey, isn't that a problem? Гэта ж праблема, так? This could Не be магло быць worse. горш. Senpai! Come on, we gotta follow her. Right? Рагана, дзяцей выправілі біцца з монстрамі, потым во як так атрымалася. Прыкладна так. Заўважце, гэта самае. Прадседатель увогуле нават не бянтэжыўся на гэты момант. Такі, ўсё ў парадку. У нас 2 чалавекі кудысьці зніклі падчас цёмнай гадзіны ў момант аперацыі. I won't stop you. Агакі, я не буду спыняць цябе. You're right. Ты маеш рацыю. I just wanted Я проста to жадаў forget. забыцца. That's why I left everyone behind and tried to use the drugs to suppress my power. Гэта таму я пакінуў усіх і спрабаваў наркотыкамі спыніць мою моц. But nothing I did could erase the memory. Але нішто не магло сцерці мне памяць. No matter what I do, I always Без розніцы, end што up б я не back here. рабіў, я ўсё яшчэ кожны раз я апынаўся тут. Таму ён тут заўсёды бавіў час. Амаль увесь час ён знаходзіўся тут у гэтай алеі. Ён паўгады тут усеў. It's my fault. This is what I deserve. Гэта моя памылка. Гэта тое, што я заслугоўваю. But I gotta give you a warning. Але я павінен папярэдзіць цябе. A warning. Папярэдзіць? You take my life, Забярэш маё жыццё, and you're gonna end up just і ты like скончыш так жа, як і я. me. You better be prepared for that. Падрыхтуйся да гэтага. What? Are you begging for your life? Бэкін. Ты просіш мяне выратаваць твоё жыццё?
Як это? Так. Even if all you have now is hatred. Нават калі ўсё, што ў цябе засталося, гэта ненавісць, у адзін дзень ты пашкадуеш гэтага. Пашкадуеш аб гэтым. Цмок, такія моцныя меры бяспекі. Гурт апантаных падлеткаў са зброі бегае ноччу ды сатанюжа. Дык справа ў тым, што акрамя іх амаль нікога і няма. Прадседатель адзіны, хто можа за імі назіраць. Аргана, давайте завядзём у одну каманду дзіцё і забойцу яго маці. Якая добрая ідэя. Угу. Вітаю, Орел. Так. Shut up! That's bullshit! Лаецца. I must say I agree. Павінен сказаць, што я згодны. А вось і Ісус. These are not his sins to bear. Гэта не яго грэхі, каб іх трымаць. That is the nature of revenge. Гэта сапраўдная як это, крыніца помсты. Давайте так. Is it not permissible to kill those who are themselves killers? Ці не дазволена забіваць тых, хто самі з'яўляюцца забойцамі? Я ненавіжу, як ён будуе фразы. Задзёбвае перакладаць іх. That's right. Так, ён мае рацыю. What do you want? Што ты жадаеш? Losing one of our own has posed a slight challenge for us. Страціць аднаго з нас было невялічкай праблемай для нас. But we cannot simply turn a blind eye to all the trouble you've caused. Але мы не можам проста ўзяць і ігнараваць усе праблемы, якія ты для нас зрабіў. You bastard. Fear not. This life is but a stepping stone. Няма чаго баяцца. Гэтае жыццё толькі адзін з камянёў на дарозе. I shall deliver unto you both salvation. Я падарую вам абодвум Salvation. Спасенне? Так, Аргана, ці ў цёмную гадзіну простыя людзі просто так на вуліцы маглі быць? Ці яны ўсе ў дамавінках павінны быць? Яны павінны быць у трунах? Так. Але некаторыя людзі, ці ў іх можа абуджаецца персона, я не ведаю, просто раптоўныя рандомныя людзі могуць застацца без труны, але яны пасля гэтай цёмнай гадзіны не будуць памятаць, што ў яе адбывалася. То бок для іх гэта будзе прыкладна так. Пачынаецца 23:59 і ў 00 яны апынаюцца дзесьці яшчэ. То бок яны прайшлі кудысьці пайшлі. Можа засталіся нават на тым жа самым месцы. Альбо блізка да яго. Але звычайна для гэтых людзей, для большасці людзей, якія прапускаюць цёмную гадзіну, нават існуюць падчас гэтай цёмнай гадзіны, яны просто спяць. Таму ніякай праблемы няма, звычайна. Але яго маці была ў гэты момант не ў труне. Ты што сказаў? My, protecting your would-be murderer? Ой, вы паглядзіце, бараніць свайго будучага забойцу. Ну так. Whether or not to this boy's revenge, you are fated to die regardless. Зразумела, нягледзячы ж на тое, ці будзе гэта помста ад хлопчыка, твой лёс усё роўна загінуць. What does he mean? Што ён мае на ўвазе? Аргана, тады пытанне, калі ніхто нічога не памятае, адкуль малы даведаўся, хто вінаваты ў забойстве яго маці? Гэта пытанне, але ён, можа, меў персону ўжо тады. Альбо, можа, яна абудзілася ў гэты момант. Я не ўпэўнены. Я б жадаў паглядзець на гэты момант з пункта гледжання Кена. You've been taking those suppressants for some time now. Ты прымаў гэтыя супрэсанты ўжо даволі доўга. You don't have much У цябе шмат не засталося шмат часу. That's bullshit! Listen to your Паслухай сваё цела. The signs have already Знакі begun. ўжо знакі ўжо з'явіліся. What are you talking about? А чым ты гаварыш? They're just going to die? Ты ўсё роўна памрэш? У любым выпадку? Even if I don't do anything? Нават калі я нічога не зраблю? That's not fair! Гэта несправядліва. This is all I've been living for! Я жыў дзеля What's гэтага. the point then? Які тады ў гэтым сэнс?
The cause of death is hardly of importance. Причина смерті амаль не має аніякої важності. Besides, the breath of life is faint in you as well, child. У любым і акрамя таго, дыханне жыцця ўнутры цябе таксама даволі слабое, дзіця. You were planning to join him once the deed was done, were you not? Збіраўся далучыцца да яго пасля таго, як зробіш сваю справу. Ці не так? Аргана, усе ўсё роўна памруць рана ці позна, так. Цмок, Ісус пайшоў у разнос. Гэта анты-Ісус такі. Хто будзе праглядаць за хамячком? Карамару. Mada. Мада што? This may be a bit ill-timed, but no. Можа, для гэтага не прыйшоў добры час яшчэ, але без розніцы. It matters not whose life I take Без розніцы, чыё жыццё я заберу першым. to perish anyway. Ваш лёс усё роўна ў тым, каб знікнуць. Shut the fuck up! Лаецца. No. Now then, with what life you have left, answer me this. А зараз паслухай, з тым жыццём, што ў цябе зараз засталося, адкажы мне на гэта. There is a navigator in your Сярод ranks вас similar ёсць to навігатары, Chidori, is падобны there на not? Чидоры. Ці не так? You've been killing the shadows we wish to protect with startling efficiency before we can even arrive. Вы пачалі забіваць ценяў, якіх мы ждалі абараніць, з такой эфектыўнасцю нават, што мы не паспявалі прыйсці ў гэтае месца. То бок мы забівалі хутчэй, чым яны нават даведваліся, дзе яны знаходзяцца. Скажы, хто сярод вас з'яўляецца навігатарам? If you don't expedite your answer, then this will hurt you more than it hurts me. Калі ты не даш адказу, тады табе гэта будзе больш балюча, чым гэта будзе балюча для мяне. Можа, у яго бронет паліто. Так, Якамас, я на одно вока прыкрыў, мабыць, прыкідваецца. Блин, я не бачу адсюль, за капелюшыка трошечки не бачна. Не ўскронь. Ён спрабаваў. Памяк навігатар. Go for the eyes, boo. Baldur's Gate рэзка пачынаецца тут. Ау. What's wrong? Што не так? Cat got your tongue. Табе кошка прычапіла язык? Or are you ready to talk? Альбо ты гатовы адказваць? Няма ніводнага. No one. Wait! Пачакай. Это я. It's me. Really now? Да няўжо. It's the truth. Это праўда. That's the only reason they let me join. Это адзіная прычына, за якой яны далі мне далучыцца. Нягледзячы на тое, што я дзіцяці. Што ты... Quiet. I wasn't talking to you. Ціха, я не з табою размаўляў. It doesn't matter now. Гэта never зараз have без my розніцы. revenge. Я ніколі не атрымаю свае помсты. I don't have any reason to live. Йокамас, можа ён заўсёды адно вока прыкрывае, калі яму балюча. Можа ён гэта паказальнік яго здароўя, наколькі моцна прычынены яго вочы. Спачатку зачыняецца адно. Прыкладна 50% здароўя яго засталося. У мяне няма ніякай прычыны жыць. Якая мэта ўвогуле змагацца? I see. So, you accept salvation. Я бачу, того, ты прымаеш salvation. Спасенне? Ратаванне? Пачакайце. Salvation. Salvation. Выратаванне. Збаўленне. Вось, збаўленне лепш падыходзіць. То бок, калі ён спіць, ён памірае? Гучыць як добрая версія. What a beautiful end to your life. Які ж прыгожы канец твайго жыцця. Very well. Добра. You Ты shall go будзеш first. першым. Rest peacefully.
Mom. Just what was that for? І навошта гэта было? What reason could you Якая possibly прычына have to можа быць для risk таго, your каб life for this рызыкаваць child? сваім жыццём для гэтага дзіцяці? Shinji! Your companions. Твае кампаньёны? How very Як unfortunate. шкада. Fun had just begun. Але блін, як фан. Словы. Shinji! Hang in there! Aragaki! Senpai! Aragaki-san! What's with the long face? Isn't this exactly what you wanted? It's all right. Hold on to that anger. Let it be your strength. You've still got your whole life ahead of you, don't you, kid? From now on, you're gonna have to live for yourself. But I can't. Aki, look after him. I will. This is how it should be. Ён шкадаваў не аб тым, што ён памёр, а аб тым, што ён не атрымаў сваю помсту. Гэтым была матывацыя Кена ў гэты момант. Яму шкада было, што ён змяшаныя адчуванні былі ў гэты момант. І менш за ўсё ён жадаў, каб той, хто забіў яго маці, ратаваў бы яго. Мне шкада за таго, што я паляпшаў гэтага Арагакі. Апошнія 2 гадзіны я займаўся тым, што паляпшаў яго. І тут і ўсё. Я не разлічваў, што ён так хутка памрэ. Я разлічваў, што ў нас яшчэ будзе па тыпу, можа, месяц, 1,5-2. У яго быў малаток, так. Але ўсё роўна патрэбна ісці ў школу. No words can express the sense of loss we feel as a result of this terrible tragedy. He had a lifetime of opportunity ahead of him. As educators, we are to blame for ignoring his silent calls for help. Арагана, малога нарэшце здадуць псіхолагу. Мне падаецца, мы там усе настолькі траўмаваныя, што мы нават не заўважаем такі. Памёр і памёр. Малаток знак хуткай смерці. Ось не ўпэўнены. Не жадаю ведаць. We tragically lost him to senseless violence before we had a chance to help him realize his true potential. Forgive us. Forgive us for our negligence. He just never stops talking. I'd never even heard of any Aragaki. Had you? I heard he never came to school. Probably just some punk. I just want to get home. I gotta study for my mock exam.
Hey, you guys know who this Aragaki is? Wait, you're not even in the same year. No way you'd know him then. Anyways, it's crazy that stuff like this really happens, huh? Huh? Well, whatever. I was just asking. Shut up. Джунпей зараз порвем. А люди перед нами сидели і обмірковували по типу, ну, нейкий незнайомий хлопець помер, ну і халяра з ім. Джунпей хоча все спокійно сидіти не буде в такій ситуації. Зараз на їх полезет драться. I said shut the hell up! Iori, sit down. Damn it! Just ignore them, Junpei. Hey, have you seen Sanada-senpai today? Ні, ми не бачили. He was absent this morning. Його не I було wonder if he'll show up at сьогодні. all. I hope he's okay. Смок, выкликали ўсю школу дзеля незнаёмага ім чалавека, нейкія дзіўныя памінкі. Я не ведаю традыцыю японцаў. Магчыма, яны так і робяць. Але яго ведае. Было бы даволі жудасна. Я бы, думаю, даволі траўмавала бы мяне такая халера. Darkest Dungeon отправляется 500. Дякую, Эрл. Oh, Есть у тебя хвилинка? sure. Так. When you get back today, let's meet in the lounge. Калі вяртайце сёння, калі ласка, давайте сустрэнемся на першым паверсе. I think you all know the reason. Я думаю, ведаеце чаму. right. I don't expect you to have your thoughts in order. I'm not even sure what to do myself. Я не чакаю, каб у вас думкі былі разам сабраныя, але і я нават не ўпэўнены наконт сябе. All right. Я пабачу вас там. So it's about Amada, huh? Well, this'll be a fun meeting. Гэта наконт Амады, так? Гэта будзе вельмі весёлая сустрэча. Yeah. Hey. At the usual for lunch. У мяне на абед, як I звычайна. was wondering what ramen tastes like when you skip class. Мне заўсёды было цікава, як адчуваецца рамен, калі ты прапускаеш заняткі. It's surprisingly good. На здзіўленне вельмі добры. You could have invited me at Трэба least было once. мяне пазваць хоць раз. Come on, say something. Давай, скажы хоць штосьці. Why do you have to be like that? Ты заўсёды такі. Always going off without saying a word. Уходзіш, ніколі не сказаў ні слова. Put yourself in my shoes for a change. Хоць раз падумай о тым, як я сябе адчуваю. You think it's the other way around? Думаеш, гэта зусім па-іншаму? Yeah. Так, ты маеш рацыю. I was always the one running off on my own. Я быў заўсёды тым, хто збегаў сам па сабе. I was too obsessed with getting strong. Мяне заўсёды цікавіла толькі тое, каб стаць мацней. Ever since I lost З Miki, таго моманту, як страціў Мікі, that's all I've cared about. гэта ўсё, гэта ўсё, што мяне бентажыла. I thought if I was strong enough, Мне падавалася, калі б я быў дастаткова моцным, я мог бы абараніць каго заўгодна. but I was wrong. Але я памыляўся. You're gone too. І нават ты знік. God. It's like the world Такое is адчуванне, што laughing быццам at me. сусвет смяецца з мяне. I knew what we were getting into. Я ведаў, куды I мы ўсё knew гэта we ідзе. were putting our lives on the line. Я ведаў, што мы рызыкуем жыццём. But I was so focused Але я on так быў fighting, сканцэнтраваны на барацьбе, I didn't see што я не anything бачыў else. нічога. Doesn't matter how strong I was. Look what Без розніцы, наколькі моцным я быў. Паглядзі, да чаго гэта прывяло. Смок. Японскія памінкі, калі смерць чалавека менш траўматычная за паводзін людзей, якія яго праводзяць, і трохі ёсць. I know, Shinji.
Але ж ўсё ж такі нашы ўсе персонажы былі траўмаваны яшчэ да смерці, да яго смерці. Яны былі траўмаваны вельмі моцна і зараз увогуле можа ляснуцца канчаткова. Crying won't change anything, right? I don't need you to tell me that. Я ведаю, што ты хацеў бы сказаць Шэнджі. Плакаць нічым не дапаможа. Не трэба мне аб гэтым гаварыць. In the end, I can't run away from who Усё ж такі я не магу збегчы ад таго, хто я такі. I've had enough of this. Мне хопіць гэтага. Такі не вельмі ўдалы момант, але яго персона змяняецца. Не ведаю на якую. Змены ў сэрцы Санады прыводзяць да таго, што у ім абудзілася новая персона. Цезар. Окей. Rest easy, Shinji. Адпачывай, Сэнджі. You just watch from there with Miki. Паназірай за Мікі там. I've still got a job to do. Смок зараз цяпер яго персона салат скурай. Вось калі б у яго новай персона быў малаток, падаецца, што не будзе. Isn't that right? You all know the reason we're gathered here. Ведаеце ўсе, чаму мы сабраліся тут. We need to discuss how to deal. Нам трэба меркаваць, што рабіць з Амадай. I've already consulted the chair. Я ўжо размаўляла з прадседателем. I guess bring him here. Агес, правядзі яго, калі ласка. Understood. It's my fault. Гэта за мяне. I knew it Я was ведала, strange як that Albert дзіўна said паводзіў that сябе. he'd be late. Дзіўна тое, што Рагакі сказаў, што ён спазніцца, але я нічога не сказала. If I'd only listened to my Калі б я intuition. слухала сваю інтуіцыю, гэтага б не здаралася. Гэта не ты. That's right. It's not your fault. Так, гэта не твоя памылка. If there's anyone who should have realized, З усіх, хто мог бы здагадацца, гэта была я. I should have been taking things more seriously Мне too. трэба было таксама быць больш, як гэта, taking things more seriously. Быць больш асцярожным, скажем так, больш добра. I knew this wasn't a game. Я ведаў, што гэта не гульня. Я ніколі не думаў, што яно можа скончыцца вось так. There's no point dwelling on the past. Абачлівым, дзякуй вялікі. Няма сэнсу блукаць па мінулым. Shinji's last word. Апошнія словы Шынджі былі, That's гэта тое, як гэта павінна быць. He was a hell of a guy. He even faced death with a smile. Ён быў вельмі крепкім хлопцам. Ён нават сустрэў смерць з усмешкай. So, from Так this што day пачынаючы з сённяшняга, I'll face things head on. я гатовы, як гэта, face things head on, сустрэць праблемы ў твар, таксама. This is how it should be. Яна прапануе скінуцца на псіхолага. Нам пасля гэтай гульні, магчыма, усім спатрэбіцца псіхолог. Гэта тое, як усё павінна быць, так? Senpai. Reporting in. Amada-san is not in his room. Накладваю, Амада не знаходзіцца ў сваім пакоі. Што? He's not? Evidence indicates that his window has been pried open. Улікі паказваюць, што яго акно было адчынена. Нават выламана. Amada-kun! Я якраз хацеў спытаць, дзе хлопчык. Ну, ось. Збёг? Oh, wait, Fuka, where are you going? Фука, куды ты пайшла? Look? Ты нават ведаеш, дзе шукаць? Well, no, but we can't just let him go off on his own, right? Не, але ж мы не можам просто так яго адпусціць, так? You're just gonna run around without a clue? You'll never find him like that. Просто збіраешся бегаць навокал? І ніколі яго так не знойдзеш. Maybe not, but we have to try. Магчыма, не.
Але нам треба Amada-kun треба has nowhere паспрабаваць. else to go. I know exactly how that feels. Амаде некуды ісці. Я дакладна ведаю гэтае пачуццё. Пайшлі па яго пашукаем. But where do we even look? Але ж дзе нам шукаць? You of all people should understand, Yukari-chan. Fuka. I'm sorry. I didn't mean to. Give him some time. Дайце яму трохі часу. Dragging him back won't change Прыцягнуць how яго he сюды feels. не зменіць нічога. Can't protect him forever. Мы не можем бараніць яго заўсёды. Akihiko. Мне падаецца, яму небяспечна аднаму хадзіць. У нас ўсё ж такі ёсць адбітыя стрэга на вуліцы. It's his choice. He's the only one who can decide how to live his life. Это яго выбар. Ён адзіны, хто можа вырашыць, як жыць сваё жыццё. We all choose our own paths. Мы самі абіраем свае шляхі. Окей. Тут на пазітыўнай гэтай ноце я бы скончываў і можам паглядзець, хто ў нас што стрэміць. Давайте захаваемся. Як мо гадоў 9, які выбар? Ён размаўляе як самы дарослы з усёй каманды. Мне падаецца, Кен літаральна можа быць спакойна проста загалоўнага. Дакладна больш свядомы, чым прысядатель. Не гульня, а псіхалагічная траўма, так, трошечки так нагнетае зараз ужо. Так, давайте паглядзім, хто чым займаецца зараз. Магічы, говориш, малюем. Баншу, што Шаграэль зараз гуляе ў сталкера. Nine Raven Cemetery зараз малюе мышпавукоў. Цікава, дзе ён дакладна малюе. Хто я малюе? Нешта не баншу. З вачэй нешта паўзе, даволі жудасна. Цікава. І куткі зараз. Streammates Sun Heaven. Вульгары зараз у Максі Пейне 3. Давайте я вас закину сёння да Nine Ravens. Якраз тэматычна і пазітыўна пасля персона будзе. Не такое жудаснае гэтая гульня. Добра. З вами пабачымся заўтра. Заўтра будзем працягваць з Лону Дарк. Мы праходзім 3-й эпізод пакрыху. А персону мы працягнем ужо ў сераду. Я жадаю вам добрага вечара. Пабачымся.